Добрый вечер. Сёння нечаканенька у нас для самого сябе нечакана у нас будзе Тімберборн. Для тых, хто не ведае, гэта будаўнічы выжывач, у якім мы гуляем за калонію баброў у сусвеце, у нашым-то сусвеце. Калісьці гэтая зямля належала людзям. Але нейкія прыродныя катаклізмы прывялі да таго, што чалавецтва вымерла, але замест іх месца ў гэтую нішу занялі бабры, якія дастаткова разумныя і больш экафрэндлі, скажем так, у некаторым сэнсе. Вось, і яны у іх атрымалася выжыць у гэтым сусвеце і больш за тое развіць свае тэхналогіі бабрыныя. За іх мы будзем гуляць. У мяне было захаванне нейкае, але зноў жа яго трэба ўзгадваць, што мы там як рабілі, што адбываецца, вось гэта ўсё. Я зараз лепей з самага пачатку пачну зноў, ужо дакладна не памятаю, што ідзе там. Давайте абярем нейкую мапу для гэтага. Ёсць тут невялічкая мапа з гэтым самым, з вадаспадам. Давайте яе, можа, запусцім. Складанасць будзе нармальная. Высокая складанасць таксама тут, у прынцыпе, нарм. Я проста зноў жа буду пакрыгу згадваць яшчэ, як у гэта гуляць. Так. Новый Старахацк. Добра. Вось яны нашыя бабры. Мы гуляем за нас, у нас тут нават дзеці ёсць, так, зараз кіраванне. Одно дзіцё. Чакайце-ка, яно нешта вяртае. Дзесьці была налада з unlock камеры. Добра, вось гэта яшчэ паставім. Нешта мне падаецца, скінуў у мяне ўсе налада, ну ладно. Вось. Разлучылі мне камеру, як хачу, так і пастаўлю. Вось. Маленькі якія, вы паглядзіце. Паглядзіце на гэтага прыгажуна. Зараз ён будзе жыць у самым найлепшым хаткастане, які толькі магчыма. Хацк, выбачце, не Хаткастан, а Новахацк. У нас ёсць ідзе паступа... Які геймплей увогуле, давайте разбяруся. Галоўнае кола гульні гэта ў тым, каб выжыць. Гэта наша галоўная мэта. Перад гэтым нас спыняе тое, што нам трэба здабываць ежу, нам трэба здабываць воду для нашых баброў. Складанасцяў... Так, пачакайце-ка. Мне тут зараз падказалі, што раптоўна у мяне на эту гульню ёсць дропсы. Я не ведаю, што там за дропсы. Не ўяўляю сабе, я бы сам хацеў уже нешта атрымаць. Але калі што, карыстайцеся. Дык вось, не пра гэта распавядаў. У гульне галоўны цыкл наш у тым, каб здабываць дастаткова ежы і вады для баброў і развіваць іх жыццё, скажем так. Але ёсць не тое, што нам перашкаджае. Гэта тое, што вада, якой недастаткова, можна пабачыць, наколькі прыгожа тут усё зялёненькае, і наколькі шэра і сумна далей. І яшчэ тут яшчэ і горш ёсць. Ну, да гэтага мы яшчэ дабярэмся. Вось. Мы змагаемся з тым, што нам трэба выпраўляць праблемы гэтага самага, ну, мясцовай экалогіі. Нам трэба захоўваць дастаткова вады, каб жыць далей. А каб захоўваць дастаткова вады, нам трэба рабіць дамбы, бо вада будзе скончвацца. Яна будзе знікаць на некаторыя сухія сезоны, праз які нам трэба перажыць. Ежа, усю ежу, якую мы будзем вырошчваць, таксама патрабуе гэтай жа вады, так што мы залежым ад вады поўнасцю. Але у нас пакуль толькі самы пачатак калоніі. Давайте пачнем самага простага. Нам трэба здабыць трошкі ежы. Гэту ежу можна проста ягады пасабіраць тут навокал. Мы гэтым займемся. Абрым невялічкі шлях. Вось так робім. Оп. У нас ёсць невялічкае месца, дзе яны змогуць здабыць ежы. Плюс у нас яшчэ ёсць да халеры. Ну так, дрэвы таксама, якія будуць патрэбны для будаўніцтва ўсяго. Яны таксама без вады расці не будуць. Таму трэба сачыць. Нам трэба здабыць як мага больш дрэва. Чаму я не магу? Вось мне трэба браць тэрыторыю. Вось гэта ўсё поўнасцю знясем. Пакуль астатняе кранаць не буду. Тут можна пабудаваць яшчэ месца, дзе яны будуць лесасекі знаходзіцца.
Плюс яшчэ спатрэбіцца адно месца, у якім яны будуць хаваць гэтае ўсё. Нам патрэбна сховішча якраз такі, куды яны будуць складваць гэтыя дрэвы. Плюс нам спатрэбіцца сховішча, куды яны будуць складваць ежу. Дзе у нас гэтае вось сховішча? Давайте. Сюды у нас пойдзе ўся ежа. Нават не, давайте прыбярэм яе адсюль. Будем будаваць на шэрым, бо ўся гэтая зялёная тэрыторыя нам спатрэбіцца для таго, каб трымаць нашыя... Ну, увогуле мы будзем у асноўным выкарыстоўваць для таго, каб засаджваць чымсьці зялёным, напрыклад, дрэвамі. Так. Нешта курсор дзіўна сябе паводзіць. Добра. Гэта у нас ёсць. Далей, нам яшчэ для поўнага карыстання у нас ёсць пачаткова ежа і дрэва. Гэтага нам надоўга не хопіць. Нам трэба будзе... яшчэ для выжывання нам спатрэбіцца вада. Нам яшчэ паверх усяго гэтага спатрэбіцца рабіць некаторыя фермы, якія будуць здабываць нам дастаткова ежы яшчэ на потым. Бо як толькі гэтыя ягады скончацца, мы ўжо застанемся рэзка без усяго. Так, гэта ў нас будзе месца, дзе яны будуць пампаваць сваімі, выкарыстоўваючы дрэва свае моцныя, будуць пампаваць нам вады. Добра, нам, у прынцыпе, базава мы ўсё зрабілі. Давайте яшчэ адразу адзначу месца, дзе будзе ў нас ферма. Вось тут і ў гэты бок. Дзе я тут магу поле высадзіць? Я так разумею, не магу, так? Ферма ёсць, але... Пасадкі. Вось, пасадкі. Пакуль што будзе проста морква. Вось на гэтую тэрыторыю. Базава мы падрыхтаваліся. Можа, для здабычы дрэваў трэба больш, бо нам іх спачатку спатрэбіцца шмат. Трэба выдзеліць яшчэ аднаго бабра. Цудоўна. Які маленькі выглядзіць на яго. Чым лепей жывуць нашыя бабры, тым больш яны эфектыўныя становяцца. Дайце-ка я пагляджу, каб у нас не занадта голасная гульня была. Ёсць. Мне нешта занадта. Ёсць. Ва ўсім вінны бабры. Так, амаль. Не-не-не, чалавецтва вымерла самастойна. Бабры ў гэтым не вінны. Так, сюды мы будзем трымаць нашыя ягады. Сюды будзем складваць. Тут у нас без варыянтаў толькі дрэва. Добра, адзначылі. Толькі у нас два бабры займаюцца тым, што складваюць, пераносяць рэсурсы паміж дамамі. Што тут за бабруйскае адбываецца? Гэта новы Старахацк. Наша новая калонія у Вікторыя В3, выбачце, у гэтым самым, у Тімберборн. Мы займаемся тым, што выжываем за калонію баброў. Мы будзем займацца будаваннем дамб, будзем яшчэ захоўваць, вырошчваць ежу, і калі пашчасціць, яшчэ будзем каруселі рабіць. Ёсць у нас адзін кавалак мапы, які увесь з брудам, з бруднай вадою. Гэта астаткі пашкоджання увогуле экалогіі папярэдняй цывілізацыяй. Хутчэй за ўсё людзьмі. Нам з гэтым прыйдзецца нешта зрабіць, але будзем разбірацца гэтым трошкі пазней. Так, нас туторыял праводзіць павінен, але ён мне не вельмі патрэбны. Я магу проста прапусціць. Так, выключу туторыял. На Pentiment адпраўляецца 2500. Дзякуй вялікі. Pentiment мне падаецца. Дайце-ка я хуценька зазірну. Мне падавалася, ён даволі высока зноў. Так, ён на 3-м месцы. Вітаю, Рагана. І увогуле так, я не павітаўся з астатнімі. Вітаю Камаса, вітаю Вулчара. Выбачце. Вельмі заняты бабрамі быў. Так. Як апынулася, я не ведаю, паказваць вам альбо і не, альбо не, апынулася, што ў гэтай гульні зараз уключаны дропсы. Можа блытаю, можа не. Вам павінна паказвацца, што па тыпу яны ў чаце. Не ведаў гэтага, проста так трапіла. Цікава, што там за дропсы ўвогуле. Можна паскорыць час.
У баброў ёсць працоўны час, калі яны ідуць, зараз ён скончыцца. Вам не вельмі добра бачна, давайте я трошки з гэтым штосьці зраблю. За спіса лідараў. Давайте-ка вось спіс лідараў. Я яго перасуну вось сюды. Вось так. Будзе тут. Справа зверху у нас галоўны кантроль часам і колькі гадзін яны працуюць у дзень. Яны працуюць 16 гадзін у дзень, вельмі працавітыя бабры. Пасля гэтага яны ідуць адпачываць і спаць. Ці у нас чаму не хапае дрэваў? Я ж адзначыў усё на здабычу, вось гэтае ўсё. Ці недастаткова гэтага? Атрымліваецца, што недастаткова. Давайте адзначым яшчэ одно месца для працы. Пачакаем. Зараз спаць ім няма дзе, на жаль, дамоў мы не пабудавалі, але у першую чаргу выжывання. Нам трэба даглядаць тое, каб іх хапала вады і хапала ежы. Нам трэба яшчэ месца, куды мы будзем хаваць усю нашу ваду, якую мы збіраем. Мы рыхтуемся да сухога сезону. У гульне ёсць куды глядзіце бабрячы правзвяз, дзе каруселі. Каруселі будуць, але я не ўпэўнены, гэта даволі крутая тэхналогія. Мы яшчэ да яе паглядзім, ці дабяремся. У галоўным коле гульні час ад часу надыходзіць сухі сезон, у які у нас скончваецца вада. Нам трэба вельмі добра прасачыць, каб на гэты момант у нас хапіла вады. Таму я падрыхтаваў помпы і яшчэ куды зліваць гэтую ўсю ваду. Давайте паставім прыярытэт высокі на гэты будынак і на вось гэтую як яно карацей цыстэрну, бочку, не ўпэўнены. Ім прыходзіцца спаць на зямлі. Добра, ужо наступае раніца, яны пачынаюць займацца далей сваімі справамі. У першую чаргу яны пабудуюць гэта. Малайцы. Дрэва ў нас патрэбіцца шмат. Але ж і ў першую чаргу я пазбаўляюся сухіх дрэваў, да якіх вада не даходзіць. Так, трошки вады ўжо здабываецца. Туды прыйшоў, хто ў нас? Элваюс. Ён пайшоў туды і пайшоў качаць, пампаваць ваду з ракі. Ва ўсю сваю моц бабрыную. Так, мне трэба тут адзначыць, што нам патрэбна сюды складваць ваду. Добра. Большы прыярытэт, калі ласка, на ферму яшчэ, яна нам таксама спатрэбіцца. Зараз яны трохі у іх тут трохі смага іх душыць, таму дачакаемся, пакуль вось набіраецца вады, і зараз яна адразу ж выкарыстоўваецца. На жаль, не ўсім будзе зараз папіць. Ім прыйдзецца пратрымацца да раніцы. Так. Мага. Вітаю, Метаігоры. Гэта сапраўды бабры? Так, гэта сапраўды бабры. Гэта бабры ў постапакаліпсісе. Пасля таго, як знікла тая цывілізацыя, якая была раней. Хутчэй за ўсё гэта былі людзі. Ну, гледзячы па будынкам, гэта людзі. Як? Тое, што засталося. Руіны. Шмат металу і камянёў. Так, вады не хапае, пакуль дрэва таксама. Зараз іх смага душыць. Цудоўна. Ім зараз хапае вады, ужо пачынае пакрыху хапаць. Не ідэальна, але штосьці. Я не аматар гуляць у горадабудаўнічыя сімулятары, але гэта мне падабаецца, як выглядае, мо нават набуду калі-небудзь. Яна цудоўная. Мне асабіста падабаецца, як працуе механіка вады. Бо калі вы заўважыце, нягледзячы на тое, што яна такая ўся квадратная, вада, ну, у сэнсе вада, яна па тыпу тут працуе па кубах, у якіх яна знаходзіцца. Але у іх ёсць плыня. У кожнага свайго куба ёсць свая хуткасць, за якой цячэ гэтая вада. Яна можа сутыкацца, адбівацца хваляй назад. Мы будзем карыстацца тым, што тут даволі хуткі рух вады. Ён ідзе з вадаспада, і мы будзем гэтым карыстацца для таго, каб запускаць нашыя машыны.
бабрыныя. Ці можна тут узяць кубік вады? Не, на жаль, не. Так, нам трэба будзе... Наша першая плаціна будзе вось дзесьці тут. Я ўжо пабудаваў вось у гэтым месцы. Пабудаваў нам здабычу вады. Я планую паставіць дзесьці вось тут. Можа, у гэтым месцы пакуль. Нашу першую плаціну. Гэта вельмі даволі шырокае месца. Так, шмат кубоў. Нам столькі дрэва спатрэбіцца. Але патрэбна пачаць будаваць ужо зараз, бо нас... не будзе чакаць наша так трошки будзе праходзіць вады. Вось першая дамба адзначылі. Буду яшчэ шлях. Это будзе наша першая дамба. Яна вельмі длинная, гэта вельмі непрыемна, таму што з гэтым нам я трэба дабудаваць да пачатку сухога сезону. Магчыма, варта ўвогуле па 20 пана ўсё уйдзе па 20 дрэваў. Это шмат. Ці ёсць у нас тыя, хто працуюць, будуць займацца. Так, фермераў трошки не хапае, будаўнікоў плюс-мінус. Можа, паспеем. Я не ведаю, калі наступіць гэты момант, або калі у нас пачнецца засуха наша. Але ж гэта наш адзіны шлях. Ну, нам трэба схаваць як мага больш вады. Можа, першы раз мы і перажывем. Пачакайце, у іх ж дамоў яшчэ няма. Адзін дом на траіх толькі. А колькі у нас усяго? У нас знаходзіцца 12 баброў. То бок тэоретычна, калі мы жадаем сабе... А чаму толькі 3? Мне падавалася іх больш. Не, толькі 3. У 2 этажы мы пакуль будаваць не будзем. Так, раз, два, 3, 4. Гэта будзе на 12 якраз. І можна яшчэ шлях далей. Можа нават адзін дадатковы, каб яшчэ было куды развівацца. На жаль, тых, хто мог бы працаваць ва ўсіх будынках, у нас не хапае. Мы можам тэарэтычна першую засуху, яна звычайна даволі лагодная. Мы можам засуху першую перажыць толькі з той вадой, якую збярэм у цыстэрны. Ёсць. Туды таксама ваду. У гэтага паставім больш нізкі прыярытэт, бо мне падаецца, нам пакуль 2 цыстэрн хопіць. У дамоў пакінем такі прыярытэт, які стаіць. Яны зараз будуць прыярытызаваць нашу дамбу, якую мы не факт, што паспеем зрабіць. Шмат дрэваў спатрэбіцца. Так, гэта ўсё дрэва сыдзе. Нам спатрэбіцца новае месца, адкуль мы яго будзем здабываць. Я прапаную вось гэта поўнасцю вырубіць, вось гэтую частку. Потым будзем вырашаць, дзе мы будзем засаджваць новымі дрэвамі. Зараз гэта пакуль нас бянтэжыць толькі выжыванне базавае. Таму пазбаўляемся дрэва, якія ёсць. Так, у іх зараз не будзе месца, куды складваць ваду. Усё ж такі мне спатрэбіцца, я так разумею, ён. Давайте паставім яго звычайны прыярытэт. Першы кавалак нашай дамбы. Ён пакуль нічога з сябе не ўяўляе. Калі мы дабудуем поўнасцю ўсю гэту лінію, у нас будзе невялічкі зазор. Бачыце, вось тут. У дамбы ёсць невялічкае месца. А я зараз адключыў у камеры любыя ліміты, там мы можам зазірнуць куды заўгодна. Па-за межы экрана. Вось. Ёсць невялічкае месца, куды зможа прасоўвацца вада, калі яна копіцца дастаткова. То бок яна ўсё ж такі будзе... Яна не будзе поўнасцю блакаваць праход вады, яна будзе захоўваць дзесьці 3/4, прыкладна. Так, яны будуць далей будаваць гэтую дамбу.
А дамы ім патрэбны, каб яны высыпаліся, бо калі яны не выспаныя, то яны і горш сябе адчуваюць. Давайте паставім хаця бы адзін будынак. Не, нам спатрэбіцца ўсе будынкі, насамрэч. Тым больш, што яны патрабуюць менш дрэваў, чым кожны кавалак плаціны. Мы, хутчэй, значна пабудуем іх. Вельмі хутка працэс пайшоў. Цудоўна. Засяляюцца. Так, з нашай ежай. Ці яны ядуць гэта ўсё? Цікава. Куды у нас знікае... яны высадзілі морку і не пачалі яе ўвогуле забіраць яшчэ, пакуль яна расце. Добра. Няхай так і будзе. Цудоўна. Ва ўсіх баброў ёсць дзе пажыць. Плюс яшчэ дадатковае месца ёсць на адзін дом. Трохі бобру у сэнсе наконт морквы. Ёсць. У іх настрой падвысіўся. Зараз ім узровень іх жыцця падвысіўся, а ён уплывае на тое, наколькі яны добра сябе адчуваюць, і кожны бабёр зараз атрымаў сабе 5% хуткасці перасоўвання, то бок яны зараз ходзяць хутчэй. Што можа быць вельмі важным для пашырэння маёй калоніі. Уже 4-й узровень пайшоў. Цудоўна. Гэта толькі дадалі дамы і проста базавыя неабходнасці, па тыпу яны іх не душыць смага, у іх ёсць што паесці, у іх ёсць дзе паспаць і дзе схавацца. Добра, будаўніцтва ідзе, дамбы. Усё яшчэ ў мяне вялікія сумневы, што у нас атрымаецца пабудаваць да пачатку сезона. Пакуль ты, калі ласка, табе няма чаго збіраць, калі ласка, пайдзі збяры яшчэ дзе-небудзь. Чым-небудзь іншым займісь. Будзе карысна, калі ты пачнеш проста працаваць дзе-небудзь. Так, ён заняўся, я так разумею, альбо фермерствам, альбо здабычай вады. З вадою таксама такая рэч. Нам працоўных тут патрэбна больш, няхай усе 4 будуць. Я пастаўлю сюды... з прыярытэтам не вельмі важна. Што б гэткага зрабіць? Вады нам столькі здабычы не патрэбна, таму мы прыбярэм яшчэ адну. І у нас будзе яшчэ адзін будаўнік. Так. Прагрэс дамбы будзе больш. Я думаю, дадаць да гэтага ўсяго яшчэ аднаго лесасека. Яго пост лесасека. Ён не дацягнецца, так? Давайте тады адзначым новае месца, дзе яны могуць здабываць. Калі ласка, шлях сюды, сюды. І мы адзначым, што калі ласка, вось тут усе гэтыя дрэвы прыбраць. Тут не толькі каб шмат, але хоць штосьці. Нам пашанцавала, тут ёсць лесвіца свая натуральная. Тры кавалкі. Можна заўважыць, як пакрыху заварочваецца вада навокал нашай дамбы. Усе бабры пайшлі на працу, малайцы. Пост лесасека пабудаваны. У ім не хапае працоўных. Давайте спынім яшчэ адну помпу. Нехер нам яшчэ больш набіраць вады. Вады зараз максимум, і так. Мы вельмі спяшаемся. Будаўніцтва ідзе поўным ходам, мы хутчэй за ўсё выглядае, што можам паспець. Зноў жа, я не ведаю моманта, калі пачнецца засуха, і мне аб ёй скажуць за некалькі дзён. І гэта хутчэй за ўсё ў маім выпадку будзе ўжо запозна.
Нам трэба, каб дамба была пабудавана да засухі і яшчэ нам магла набраць ужо паспець набраць вады. Калі мы пачнем будаваць дамбу, там скончым будаваць дамбу падчас засухі, сэнса ў гэтым ніякага няма. Так. Кого там? Ёсць у нас тыя, у каго ўжо 5 настрою. Тыя, хто яшчэ паелі нашай морквы. Морква таксама падвышае настрой. Усё ўвогуле, што мы для іх зробім, будзе падвышаць ім настрой. І чым вышэй іх узровень жыцця, тым лепей яны робяць усё. Яны будуць даўжэй жыць, хутчэй працаваць і хутчэй бегаць. Так, мне падаецца, трошки занадта, што я выключыў адразу 2, але ж усё ж такі дамба больш прыярытэтна. Ёсць, амаль ёсць. Бульба яшчэ будзе. Мне падаецца, мне яшчэ няма магчымасці саджаць яе. Дзе яна была? Вось. Ёсць. Яе трэба смажыць. І адзіная праблема, што мне патрэбна яшчэ месца, дзе яе смажыць. А для гэтага мне трэба будзе вогнішча і яшчэ больш дрэваў. Праблема ў тым, што яшчэ і дрэваў я не высаджваю новых. Вось гэтыя дрэвы, якія вырастуць, мне іх недастаткова. Мне трэба зрабіць нейкую лесапасадку, якую я буду карыстацца. Успамінаю таго гаманлівага сусліка. Вось у яго не было морквы. Ёсць, амаль, давай. Вы паглядзіце на гэта. Ужо можна пабачыць, як дамба працуе, бо тут занадта ўжо вады становіцца і накапліваецца. Яна пакрыху пераліваецца праз вяршыню сваю. Дамба блокуе большую частку. Атрымліваецца, заўтра мы хутчэй за ўсё дабудуем яе яшчэ. Калі дрэва хопіць? Выглядае так, што не хопіць насамрэч. Давайце-ка паглядзім, што мы можам. Давайце вось тут яшчэ будзем зрэжам усе дрэвы. Першае, чым нам патрэбна будзе заняцца, гэта якраз такі высадкай новага лесу. Што нам для гэтага патрэбна? Вось якраз тэхналогіі. А пра гэта я не падумаў. Мне навукоўцы патрэбны. Навукоўцы будуць сядзець тут, у самым куце далёкім. Трэба шлях туды пабудаваць. Калі ласка, навукоўцы. Яны будуць сядзець тут і даследаваць. Пабудую некалькі такіх будынкаў. Буду засаджваць іх. І можна выставіць самы нізкі прыярытэт зараз. Працоўныя канкрэтна, калі яны будуць пабудаваныя. Тыя, хто будуць вольныя, тыя даследаваннямі і будуць займацца, бо першую чаргу у нас выжыванне. Я думаю, паставіць прыярытэт для гэтага будынка з вадою самы высокі. А для астатніх давайце для фермы. Для фермы пакуль пакінем як ёсць. Засаджваць моркву. Давайте ім паставім прыярытэт збор ежы. Першую чаргу няхай займаюцца гэтым. Моя плаціна ўжо працуе амаль. Не хапае аднаго кавалачка заблакаваць шлях. Так. На гэтым у нас хутчэй за ўсё пачнуцца і праблемы нашыя. Цудоўна, ёсць. Дабудаваныя. Зараз з гэтага боку у нас пачнецца набірацца хваля вады. І стане трошки больш. Чаму яна тут пераліваецца, мне цікава? Толькі тут у гэтым кавалку. Нешта блакуе? Не, тут не блакуе нічога. Узровень ёсць. Ну так, ён набіраецца пакрыху. Падымаецца ўзровень. Толькі незначна. У асноўным ён пераліваецца ў гэтым месцы. Так разумею, тут плыня больш моцная. Можна зняць з паўзы вось гэты будынак. І колькасць будаўнікоў нам можна знізіць. Увогуле ўсе могуць займацца зараз пампаваннем. Ёсць у нас вольныя працоўнікі? Не, няма. Увогуле ніводнага.
Угу. Для пашырэння майго месца увогуле мне спатрэбіцца новы дом. Мне так і не хопіць. У басейне 2 трубы? Гэта аб чым гаворка? Яны ўжо дабраліся да максімума нашай вады. Усё ж такі адно нам не патрэбна, можна смела вырубаць аднаго. Ён будзе займацца даследаваннямі тады. Нам спатрэбіцца ачкі даследаванняў на навукі, каб адчыняць новыя будынкі, увогуле ўсе нашы тэхналогіі. У першую чаргу нам спатрэбіцца саджаць яшчэ больш дрэваў. Для гэтага нам патрэбна... Нам спатрэбіцца яшчэ дошкі. Зразумеў. Для дошак нам спатрэбіцца дрэва і яшчэ энергія. Энергія. Давайте зробім одну майстэрню, якая будзе здабываць нам энергію. Вось тут, прыкладна. І як? Яна будзе тут займацца, а мы пабудуем наш... Пакуль што самая простая, каб траціць як мага менш ресурсаў, будзе вось так яна працаваць. Гэта найвышы прыярытэт. Паставім яшчэ шлях вось сюды. Праект гатоў. Тут у нас будуць рабіцца дошкі з нашых дрэваў. Дрэваў у нас не тое каб шмат, таму я нават не ведаю. Зараз увесь мой план можа зламацца аб гэта. Так, тут можна на паузу ставіць. Так, не-не-не, канкрэтна пост твой прыбраць. Тут яны яшчэ могуць дацягвацца туды далёка. Тут таксама можна пост спыніць. Ён ужо спынены. Вось гэта можна спыніць. Тут гэтае дрэва можна, у прынцыпе, таксама усе зрубаць. У нас ёсць зараз шлях на іншы бок. Калі нам спатрэбіцца, то дрэва мы будзем яшчэ адсюль забіраць. Але зараз усё гэта нам вельмі важна. Бобр навуковец, ён самы. Гэта адзін з тыпаў задач. Пра одну трубу уліваецца, праз іншую выліваецца. Ці праз одну трубу запаўняецца за 6 гадзін, праз другую за 3, а разам за 2. Прыкладна так. У нас ёсць там нешта падазронае падобнае на трубы. Вось тут вось ёсць, як гаворыць, 2 трубы. Адна і другая. Адтуль нешта выцякае і чымсьці запаўняе. Ёсць. Дамба працуе, але трошки дзіўна выглядае. Добра. Дацягнуцца яны дацягваюцца, але недалёка, на жаль. Ці хопіць мне гэтага дрэва. Бо мне спатрэбіцца не толькі дошкі, а яшчэ і тэхналогія. Тэхналогія патрабуе 60. У нас ёсць 12. Не шмат. Высокі прыярытэт на гэтае кола. 50 дрэва. Угу. Да халеры. Гэта трошки ніжэй па прыярытэту, але ўсё яшчэ важна. Давайте, бобры. Что у тебя там? Что у тебя здарылася? Побер. Я не бачу. О, он пашкодзіў свой зуб. Бедны. На жаль, у мяне няма зараз месца, дзе ён бы мог бы патачыць свае зубы. Таму прыйдзецца патрымацца яму. А ці магу я яго зрабіць увогуле? Так. А патрабуе 5 дрэва. Гэта не шмат. Давайте паставім такія. Яшчэ тачыльны камень. Спецыяльныя тэхналогіі боброў. Бобрыны тачыльны камень. У прынцыпе, вось гэта мне ўжо не спатрэбіцца, можна знесці. Я сюды паставлю тачыльны камень гэты. 5 дрэва. Паставім у даволі высокі прыярытэт. У нас ёсць страхоўка? Не-не-не. Як выжываем, так і атрымліваецца. З чым ёсць.
Спадзяюся, гэтых дрэваў нам не хопіць, як яно выглядае. Нам прыйдзецца перанесці наш пост для лесасекаў. Вось сюды давайте дададзім яшчэ адзін. Так. Два бобры, не ведаю, чым заняцца. Вы чмурылі там бобры. Калі ласка. А, ну так, ёсць месца для лесасека. 4 бобры не ведаюць, чым заняцца. Ды лёгка, я зараз вам працы знайду. Вам зараз будзе чым заняцца. Яшчэ больш лесасекаў. І ў будаўніцтва адправім яшчэ 2. У прынцыпе, павінна хапіць. Ёсць. Зараз адплыне у нас запусцілася гэтае кола. Яно працуе на свой максімум. Гэта цудоўна. На жаль, яно зараз не падключана ні да чаго. Тут у нас будзе стаяць будынак, які якраз такі будзе забіраць гэтую механічную энергію і круціць кола для нашай як это? Месца, дзе робяць дошкі. Ёсць. І для яго нам нават хапае бабра, які будзе гэтым займацца. Давайте спецыяльна для яго зробім зручнае месца, дзе ён можа складваць сваю тое, што нарабіў. Трошкі дошак вось сюды. О, ёсць месца патачыць. Вы глядзіце на яго. Ён точыць свае гэтыя біўні. Ажно іскры ляцяць. Прыгажосць. Ён выправіў свае зараз зубы. Яшчэ ёсць адзін, у якога такая жа праблема. Ён пойдзе зараз выпраўляць гэта ж. Аднаго нам, у прынцыпе, хопіць пакуль на вельмі доўгі час, таму што гэта не такая рэч, якая здараецца, ну, зусім часта. Час ад часу ў кагосьці бывае. У нас тут просто паднакапілася іх. Гэта разцы. Біўні, біўні. Гэтае месца у нас будзе трымаць дошкі. Дзе дошкі? О, я пераблытаў. Не той будынак. Зносім. Месца. Зноў невялічкае. І дошкі. Ёсць. Заўтра паназіраем, ці мне падаецца гэты ўжо ну ён там не дацягваецца, але незначна. Засуха набліжаецца. Вось гэта самае небяспечнае ў нашым выпадку. Але мы ўжо плюс-мінус падрыхтаваны. Калі пачнецца засуха, вада перастане цекчы з гэтага боку. Тут ужо вады не будзе. Тая вада, што ёсць, яна накопіцца тут у нас. І тут жа і застанецца. Мы будзем выкарыстоўваць усё гэтую прастору як наше сховішча вады, якой мы будзем карыстацца на працягу засухі. У боброў ёсць імёны? Так ёсць. Ставкі есть, напрыклад. Ёсць бабёр, тетамор, і іх можна пераназываць. Калі ёсць жаданне, калі ласка, без праблем, ёсць узнагарода 50, усяго 50 дайсаў, і можна назваць бобра ў ваш гонар. Можаце самі абраць якога і дзе. Так, ёсць. У нас атрымліваецца вольнае есть 4 ложка яшчэ, таму нам будзе куды пашырацца. Я спадзяюся, гэта будзе нармальна, таму што магчыма нам будзе. Галоўнае зараз не пашырыцца ў колькасці баброў занадта хутка, бо мы не зможам патрымаць вялікую калонію, і мы аб гэтым яшчэ не здагадаемся адразу. Засуха зараз праверыць, ці ўсё у нас у парадку, ці не.
Калі нараджаюцца новыя бабраняты, бабры спрабуюць выкарыстаць усе дамы, якія толькі ёсць. То бок канкрэтна гэтыя бабры. Мы гуляем за тых баброў, якія карыстаюцца дамамі для свайго пашырэння. То бок калі ёсць месца, дзе паспаць для 12 баброў, у нас праз некаторы час стане 12 баброў. А вось у нас пакрыху яны будуць дадавацца. Зараз у нас 14 баброў і няма ніводнага дзіцёнка, але ж у нас і месца для паспаць не было дагэтуль. Вітаю, мегапазерскі. Прабач, у мяне сёння чамусьці усе ў чаце чырвоным. Таму мне літаральна патрэбна прачытаць кожнае імя кожнага, каб пабачыць, што гэта іншы чалавек. У паселішча ёсць. Паселішча называецца, ці ёсць яно тут, новыя старахаткі. Новы старахаткінгс. Нешта так. Ці магу я паглядзець? Гэта раён. Раёны яшчэ можна называць. А дзе можна пабачыць увогуле ўсё паселішча? Не ведаю. Не Бабруйска, не. Гэта было занадта проста. Так, бабры, як яны шмат вады выкарыстоўваюць. Магчыма, у нас праблема. Я спадзяюся, што гэтага... Калі мы збярем гэтай вады, яна яшчэ не застаецца проста стаяць. Яна будзе стаяць тут, але яна выпарваецца. І пакрыху таксама будзе знікаць. Таму падчас засухі нашае сховішча вады, яно таксама не бясконцае. Засуха набліжаецца праз 2 дні. Так, у нас ёсць... З'явілася новае дзіцё. Вось он. Як да яго перайсці? Вось он бяжыць якраз. У нас есть трошки дрэваў. Мы зараз вельмі асцярожна будзем з нашымі дрэвамі. Назваць яго Жора. Добра. Гэта будзе Жора. Як працуе ўвогуле рост баброў? Чым лепей бабёр сабе адчувае, нават калі ён дзіцёнак, тым хутчэй ён расце. Вось. Дзеці цалкам не тое, каб штосьці робяць, яны у асноўным проста існуюць. Вось. Але ж усё ж такі паляпшаць настрой усіх жыхароў, гэта вельмі карысная рэч, бо пры меншай колькасці баброў вы можете атрымаць сабе значна больш эфектыўных працаўнікоў. Нам гэтая вада спатрэбіцца яшчэ, каб падтрымліваць наш стан увогуле. Слушайте, давайте мы дададзім яшчэ морквы, бо выглядае так, быццам бы нам яе не хопіць тое, што ёсць. Няхай яны яшчэ высаджваюць. Дровы у нас ёсць, ідуць, дошкі таксама. Засталося толькі атрымаць яшчэ 6 навукі, і ў нас будзе хапаць на нашу новую тэхналогію. Будзем высаджваць сабе дрэвы. Я, можа, пакіну гэтае месца якраз вось у гэтым баку. Мы можам тут цікавую рэч зрабіць. Давайте пакрыху... Калі мы разбурым вось гэты кавалачак, блок гэты, мы можам сабе пашырыць тэрыторыю, па якой будзе разлівацца вада. Такім чынам у нас будзе больш месца для лесапасадкі. Давайте знішчым. І паставім высокі прыярытэт. Трэба яшчэ шлях адзін дадаць. Усё яшчэ не дацягваецца. Ці патрэбна мне шлях ажно вось сюды цягнуць? Павінна зараз. Так, дацягваецца. Зараз гэты бабёр пазбавіцца ад гэтай проста засора нейкая. Ой, що, ну? Давай, прыбяры. Нам ён толькі перашкаджае. Вада пайшла далей. Цудоўна.
І бачыце, тэрыторыя пакрыху навокал пакрываецца зялёным. На ёй так можна было паспрабаваць нешта пасадзіць, але з гэтым у нас будзе яшчэ значна большая тэрыторыя, дзе можна пашырыць наш лес. Запаўняецца. Цудоўна. Удала заўважыў. Так, у нас павінна было з'явіцца. Адчыняем новую тэхналогію. У нас уже ёсць дастаткова навукі, і у нас ёсць яшчэ дошкі, якія мы робім. Так, лесапасадкі. Саджаем дрэвы, пасадзім іх з гэтага боку, так як у нас ужо ёсць пашырэнне, вось гэтае цудоўнае. Я яго... Дзе нашыя дрэвы? Давайте... У нас ёсць выбар, давайте невялічкі кавалак. З аднаго боку я ўсё ж такі высажу больш простыя дрэвы, якія хутка растуць, і мы можам атрымаць сабе яшчэ невялічкі кавалак лесу. А з іншага боку пасадзім самыя доўга растучыя. Гэта дубы. Яны растуць 30 дзён і даюць больш за ўсё дрэва, то бок іх эфектыўнасць самая высокая. Праблема толькі ў тым, што нам іх доўга чакаць. У прынцыпе, нам гэтага павінна хапіць. Праца гэта вельмі прыярытэтная, таму абавязкова тут павінен быць хаця б адзін бабёр. Гэта наша будзе асноўнае месца, дзе мы будзем здабываць гэтыя дрэвы. Без яе аніякага сэнсу няма. Нам спатрэбіцца вельмі шмат дрэваў. Так, і мне падаецца, я адзначыў, каб яны ўсё гэтае рубілі, так? Давайте тады удакладнім. Зараз вы можете рубіць яшчэ ўсё вось тут. А вось гэтую тэрыторыю, кай ласачка, пакіньце як ёсць. Тут нам няма нічога знасіць, бо тут я не чакаю ніякіх дрэваў. Наша першае дрэва. Ёсць. Расце яно яшчэ будзе доўга. Засуха будзе праз адзін дзень. Так. Я не ведаю, што нам рабіць вось з гэтым, з гэтай бруднай вадою. Тэарэтычна, пакуль што нам гэта і не гарыць. Але мы тэарэтычна можам заблакаваць шлях ёй вось сюды, вось з гэтага боку. І гэта нам не толькі шмат чым дапаможа. Я бы хацеў нейкі варыянт, у якім мы выведзем гэтую ваду за мяжу мапы як мага хутчэй. Тэарэтычна мы можам узяць вось тут, калі мы пачнем здабываць дынаміт. Мы можам зрабіць шлях вось у гэтым баку, і яна будзе злівацца адразу за мяжу мапы вось у гэтым месцы яшчэ. Без неабходнасці ісці да мяне. Але гэтага яшчэ далёка, плюс яшчэ туды трэба будзе забрацца, мне будзе складана. А пакуль, каб пашырыць нашу тэрыторыю, мы можам зрабіць плануем нашыя гэтыя самыя здабычы. Мы пазней пабудуем дамбу вось у гэтым месцы, можа нават яшчэ далей, вельмі высокую дамбу вырашым яшчэ дзесьці ў гэтым месцы, каб заблакаваць больш вады. З дынамітам нам будзе прасцей заліць проста вось гэты кавалак, тут прабіць яго, і заліць вось гэтую тэрыторыю. Будзе яшчэ адно сховішча, якое хутчэй за ўсё пакрые зялёным вось увесь гэты кавалак. Плюс я яшчэ бачу неблагое месца, дзе можна гэты вадапад разбіць на две часткі, то бок каб вада праходзіла яшчэ і вось тут і вылівалася ў нас вось сюды. Можна шмат чаго нарабіць на гэтай мапе. Зараз я буду планаваць штосьці больш простае. Пакуль падрыхтуем для грыля, нам патрэбна будзе смажыць, нам дрэвы спатрэбіцца, шмат дрэваў. Што яшчэ ў нас? Давайте паглядзім, што ўвогуле яны жадаюць, бобры. Так, сланечнікі. Сланечнікі хутчэй за ўсё не складана. Давайте возьмем вырошчванне сланечнікаў. Ім патрэбна 5 дзён, яны ўжо даўжэй будуць. Вось гэты кавалачак, вось гэтую лінію зробім для іх. Трошачкі дадатковага настрою. Давайте яшчэ вось тут.
Я не ўпэўнены, што гэтая зямля на ёй нешта вырасце. Паглядзім, як яны будуць засаджваць яе. Выглядае так, што будзе расці. Цудоўна. Будуць у нас сланечнікі, гэта падвысцім настрой. Што яшчэ? Пасмажаная бульба, пасмажаныя каштаны, і я нават не ўпэўнены, гэта не ліліі, а вось гэты рагос. Не, спадардог. Я нават не пэўнены, як ён перакладаецца. Нешта з вады, карацей. У нас і можна рабіць водныя фермы. Дайце ка мне паглядзець, што гэта такое. Спадардог. Не то. Спадардог. Что это такое? Лопасти. Не дапамагае. Спадардог? Не ведаю. Мне ўсё яшчэ не дапамагае перакладчык. Ну і ладно. Так, яшчэ хлеб ёсць. Крэкеры. Слодычы. О, можна знайсці простыя варыянты. Напрыклад, падрыхтаваць ім месца проста для сацыялізацыі. Гэта будзе нескладана. Дзе Жорык? Давайте паназіраем, дзе Жорык. Жорык. Ты Жорык? Не, ты не Жорык. Дзе Жорык? Жора. Вось ён. Ён самы дарослы з маленькіх, але ўсё яшчэ толькі на трэці свайго росту. Будзем яшчэ яго чакаць. Давайте падрыхтуем для іх месца, дзе яны будуць трошкі бавіць час. Зараз у нас не было часу, мы займаліся сваім выжываннем, але зараз можна хаця бы і вогнішча завесці, дзе яны будуць проста адпачываць па вечарах. Спускаемся на ўзровень ніжэй і кіруем фермай замест дзяржавы. Ды якой фермай? Цудоўна. Дроваў хапае на гэта. Мы можам яшчэ адну спецыяльную тэрасу для адразу на даху. Давайте-ка вось тут можа я пабудуем. Можа у мяне няма лесвіцы. Ці у мяне ёсць лесвіца? Няма лесвіцы. Трэба тэхналогія лесвіц. Ну і халера з ёй, пакуль пачакае. Лесвіцы гэта асабістая тэхналогія, на жаль. Мы можам зрабіць тэрасу на даху, з якога адкрываецца цудоўны від, і там можна паседзець падпачываць. Ёсць. Засуха ўсё яшчэ не пачалася, у нас засталося 0,4 дней. Галоўная праблема з засухай гэта адсутнасць вады відавочна, але ёсць невідавочныя моманты. Гэта калі вы не зрабілі сабе такое сховішча, як у мяне, то у вас не будзе расці ні дрэва, не будзе расці ежа. І таксама не будзе працаваць вось гэтае кола, якое нам зараз здабывае энергіі для нашых дошак, для таго, як бы іх выраблялі. Засуха пачынаецца праз 0,2 дні. Паскораны час. І пачалася засуха. Гэта не паскораны час. Вада сыходзіць літаральна з гэтай хуткасцю. Зараз уся тэрыторыя, якая застаецца без вады, пакрыху пачынае засыхаць. Але вось яна у нас уся вада спынілася тут. Наша дамба працуе як планавалася. Вада ўжо ў гэтай частцы, яна затрымалася з гэтага боку і тут ужо сыходзіць зусім. Ну так, я амаль не засталося ўжо. Паглядзім, як будзе ўвогуле выглядаць зялёная тэрыторыя ўжо без аніякай, без нармальнай плыні вады. Ось, посыходзіла. Зразумела. У выніку у нас застаецца вось гэтыя кавалачкі, і на іх мы толькі будзем разлічваць далей. Што цікава, брудная вада таксама сыходзіць. Я думаў, што яна будзе цекчы бясконца.
тут бабры і канкурэнты. Не, яна выключна на выжыванне вашай калоніі і перажыванні засухі. Засухі будуць станавіцца ўсё мацней і мацней з кожным разам, а калі вы гуляеце на высокай складанасці, яны вельмі хутка пачнуць быць вельмі экстрэмальнымі. Складанасць будзе хутчэй узнікаць у вас не за заходзіць гэтай механікі з засухай і яшчэ з-за таго, што мапы некаторыя бываюць, гэта адна з самых простых мап. Мне падаецца, гэта туторыяльная ўвогуле мапа. Я трошки памятаю гуляць у гэтую гульню, але з-за таго, што я вяртаюся праз вялікія перапынкі, мне патрэбны час, каб зразумець, што ўвогуле да чаго тут. Так, ёсць. Наше пашырэнне, ў прынцыпе, падзатрымалася. Мы будзем зараз проста чакаць, пакуль не скончыцца засуха. Засуха добра, што недоўга, 3 дні. Мы можам сабе дазволіць яшчэ невялічкае пашырэнне, адносна невялічкае. Ды яшчэ шлях працягне. Давайте яго пашырым. Я прапаную зрабіць яшчэ адну ферму альбо яшчэ адзін пераход, каб было прасцей. Давайте... зноў жа мне не хапае лесвіц. Лесвіцы, трэба 70 тэхналогій, якіх у нас няма. Здабыча вады няхай застаецца, ты можаш не працаваць, нам не патрэбна зараз здабыча дошак, у нас хапае іх. Добра. Гэтага можна бабра таксама прыбраць, калі што я дадам яшчэ адзін пост лесасека вось тут. У прынцыпе, я магу іх пазнасіць так-то. Мне яны не толькі патрэбны. І месца, дзе складваюць дровы, таксама, я думаю, мае сэнс збудаваць новае і адразу каля бліжэй да нашага месца, у прынцыпе, здабычы гэтага дрэва. Правільна? Няма чаго ім там хадзіць туды-сюды. Гэта я магу, у прынцыпе, зараз яны дабудуюць ось той і збірайце зараз усё ў іншы. Пераклалі, цудоўна. Ад гэтага мы таксама пазбавімся. Няхай тут будзе месца для дамоў яшчэ. Выглядае так, што з вадой ўсё будзе ў парадку у нас. Яшчэ 2 дні засухі. Яшчэ, чым мы можам заняцца, пакуль чакаем? А дзе наш Жорык? Жора? Жора ў парадку. Ён напалову ўжо дарослы. Адпачывае. Непрыяднаны будынак. Вось гэты, вядома. Працаўнікоў не хапае. Амаль Георгій, так? Ці варта нам пачаць? Давайте здымем з паўзы гэты сцяг і каб яны пачалі зноў збіраць ягады. Бо ягад тут даволі шмат і нам ёсць куды іх складваць усе. З морквай я толькі адное не прадумаў. Нам трэба яшчэ зрабіць спецыяльнае месца, дзе мы будзем складваць канкрэтна яе. Бо яе будзе шмат. Што ў нас па тэхналогіі? 33 пункта, нам трэба больш. Ёсць, а гэтым месцам мы будзем складваць моркву.
лесасекі набіраюць яшчэ больш дроваў, у нас гэтых запасаў, ну, у прынцыпе, няблага. То бок нам хопіць на некаторыя сур'ёзныя нават будынкі. Аднак, наш недахоп у тым, што у нас не хапае літаральна проста навукі, зараз мы заблакаваны ёю. Ці ёсць у нас месца, дзе спаць? У нас ёсць яшчэ 2 месцы, дзе заснуць. Была бы лесвіца, я бы пачаў ужо будаваць дамы адзін на аднаго. Давайте дададзім пакуль унізе адзін. Вось гэта можна трошки перабудаваць. Давайте зробім наступным чынам. Бярэм. А дзе ў нас? Вось. Знесці. Разбурыць будынкі. Вось. Цудоўна. Бо гэта ўсё ж уздым на ўзровень вышэй, і замест дзяржавы мы цяпер кіруем цэлым відам. Амаль. Мы займаемся рашэннем, што будзе з увогуле ўсёй планетай. Маштабы планеты, скажем так, менеджер планеты. Гэта як паглядзець. Так, вось гэты будынак будзе тут. І мы потым лесвіцу зробім просто збоку, каб захадзіць вось адразу наверх усяго гэтага, ўсёй гэтай тэрыторыі. Зараз яны яшчэ яго пабудуюць. Норланд. А я нават не чуў. Дайце-ка, крутенька. Норланд. А я не мне падаецца, я нават не бачыў. Не, бачыў. Я скриншоты з яе бачыў. Дакладна. Але не, я нічога пра Норланд не ведаю. Дакладна. Чыл-зона у нас. У нас ёсць вось тут наш Алвемох, які адпачывае сядзіць зараз і пабег неяк па сваіх справах. Ці ёсць тут надпіс, што ён будзе рабіць? Не, няма надпісу ніякага. Які падказаў бы, што, аб чым ён думае ўвогуле. Добра. У нас пабудавалі тут дом. Ці ёсць у нас яшчэ людзі, якія жадаюць пайсці? У нас нікога не займаецца навукай. Давайте знізім колькасць будаўнікоў, бо нам столькі не патрэбна зараз. Увогуле, з такой-то хуткасцю нам, в прынцыпе, аднаго бы хапіла. Так-то. Адпачываюць. Я жадаю яшчэ, каб у іх вось гэтая лоджыя была, дзе пасядзець, пачыліць, паназіраць за ракою. Вось гэта ўсё. Вось у той бок. За тым, як навокал нічога не расце, калі няма вады. Цэлы збор. Невялічкі культ бабрыны. Яшчэ адзін дзень засухі. Ці ёсць яшчэ што-небудзь такое гэткае, што можна лёгка дадаць і патрошкі падвысцім настрой? Пакуль не бачу. Дэкарацыі недаступныя, абеліскі таксама. Нам трэба тэхналогіі. Толькі самая базовая, на жаль. Тут ёсць масты, тут ёсць розныя плаціны розных тыпаў. Тут цэлыя платформы можна і канструкцыі будаваць. Вельмі ўсё можна ускладняць. На жаль, мы пакуль толькі пачынаем. Так, навукоўцы працуюць. Давайте, працуйце. Мне патрэбна гэтая навука. Уся яна. Мне падаецца, мы насамрэч ідзем у мінус па ежы. Я спадзяюся, што гэта няпраўда, але трошкі бянтэжыць. Я не ўпэўнены зараз. Ну, выглядае, што набіраецца? Паглядзім, як пойдзе. Амаль ёсць на лесвіцы. Лесвіцы будуць нашым краевугольным камянём увогуле ўсяго, таму што з лесвіцы мы можам падымацца ў ідэале лесвіцы і платформы.
розных узроўняў. І тады мы можам падымацца і рабіць сабе шляхі, дзе толькі пажадаем. Бо зараз мы вельмі абмежаваны. Опа. 6 ўзровень задаволенасці. А хто ў нас такі задаволены, калі ласка? Давайте я пагляджу на гэтага бабра. У прынцыпе, яны ўсе. Жора нават задаволеная. Жора задаволена. На жаль, новых бонусаў ім гэта не дало. Наступны бонус... А можна, як можна даведацца? Гэта на 10 узроўні, гэта на 12, гэта на 7. На 7 узроўні іх працягласць жыцця падоўжыцца на 20%. Добры хлопчык. Жора добры хлопчык. Опа, скончыўся. Пачынаецца новы цыкл. Вада прыбывае. Пакрыху, і ўсё аднаўляецца. Гэта зараз без паскарэння. Яна пакрыху прыбывае, і пачынае цякчы туды, дзе ёсць вольнае месца. Тэхналогіі амаль ёсць. Давайте яшчэ адзін пункт. Зараз у нас их 69. Ёсць. З'явіліся лесвіцы. Вадаспады нашыя пачынаюць працаваць, напаўняцца вадою. У нас яшчэ, у прынцыпе, даволі шмат вады з нашымі тэмпамі, але гэта ненадоўга. Чым больш у нас будзе баброў, тым менш у нас будзе вады. Так, трэба далей планаваць. Ідём, у нас ёсць лесвіца. Мы з ёю можам зрабіць цудоўную рэч. Мы можам дабрацца да нашай лоджыі прыгожай. А вось так. І я пастаўлю літаральна вось такі абход. Тут, зверху на даму, на дахе, я зраблю яшчэ одно месца, дзе яны могуць патачыць свае зубы. Так. Ёсць. А гэта я потым прыбяру. Увогуле, я думаю, яго адразу прыбраць. У прынцыпе, што яна нам дае? І з'явілася новае месца адпачынку. Гэта падвышаем настрой. Цудоўна. Іх узровень жыцця ўжо падвысіўся. Яны зараз ужо малыя, у якіх ёсць час зараз. У іх ёсць час пайсці на гэтую тэрасу і адпачыць. І яны падвысілі ўжо свой настрой да 7-га. Будуць жыць даўжэй. Вода пайшла далей, заліваецца ўсё. Брудная таксама, на жаль. Мы можам. Ёсць яшчэ такі план. Бабратэка гэта там, дзе цэлая бібліятэка баброў. Яны там стаяць усе ў розных позах, чакаюць чагосьці. І потым хто-небудзь прыходзіць, мне, калі ласка, дайце мне, калі ласка, Джелай альбо Жорыка. Такі у нас, вы бачыце, апошніх забралі. Так. Праз лесвіцы мы можам зрабіць вось наступную рэч. Просто так, у ваду піхнуць 2 лесвіцы, пракінуць шлях, і у нас атрымаецца кароткі путь да іншага берага. Бо, нагадваю, мы бабры. Ну, яны бабры. Добра, яны бабры, яны ўмеюць плаваць. Ім, наадварот, патрэбна плаваць. На жаль, у мяне зараз няма месца, дзе яны могуць спакойненька прыйсці і па тыпу як басейн нейкі, у якім яны могуць паплаваць. Мы бабры. Цудоўна. На жаль, на лесвіцы патрабуюцца яшчэ і дошкі, якую мы насамрэч не здабываем. Жора, вы глядзіце, Жора вырас і пайшоў першы, як толькі мне спатрэбіліся дошкі. Жора зразумеў, што гэта настаў яго час.
Зараз Жорик будзе нам рабіць дошачкі нашыя цудоўныя. Да якіх у нас... у нас яны крышачку падскончыліся. Чаму, Жора, ты... Чаму ты не бяжыш? Ўжо ночь. Я цябе жадаю чагосьці. Надзяўбаўся такі, у мяне працоўны дзень яшчэ не пачаўся, ідзі ты. І мне падаецца, можна одну помпу здымаць таксама з паўзай. Не ўпэўнены, мне падаецца, мы трошкі ў мінус ідзем. Агульна 7 ўзровень ва ўсёй калоніі. Добра. Збіраем яшчэ вады. Нам бы спатрэбілася... наступная цэсарна па памерах яна даволі шмат патрабуе. Яшчэ шэсцерні. Такое сабе. З гэтага боку ракі мы можам сабе здабыць яшчэ дровы. Таму што зараз у нас ёсць, дзе яны высаджваюцца, там можна вольна сказаць, што вось гэтыя дровы, гэтыя дрэвы, выбачце, уже нам не патрэбна, можна ад гэтага ўсяго пазбавіцца. Плюс можна яшчэ прыбраць усе ягады. Калі збярэм усе ягады, таксама прыбярэм іх, проста знясем, бо з ежай мы будзем рашаць пытанне па-іншаму. Збор ягад. Любы бабёр, які будзе праходить вось тут, будзе плыць, вы пабачце на іх прыгажуноў плаваючых. І гэта таксама выпраўляе іх вось гэты стан. Ім патрэбна, каб іх футра было мокрае, бо яны тады сябе яны лепей сябе адчуваюць, калі футра мокрае, таму лепей даваць ім магчымасць паплаваць трошкі. На жаль, заставіць іх па-іншаму патрэбна толькі асабістае месца, дзе яны могуць гэта рабіць. Дзесьці месца... Вось, ёсць душ, такая тэхналогія. Яго я пабудую, але трошкі пазней. Вы паглядзіце, як ён рэзцамі сваімі працуе. Ном-ном-ном-ном-ном-ном-ном. Здраво. Сланешнікі першыя пайшлі, цудоўна. Таксама тое, што ім падабаецца. Што ў нас яшчэ варыянты, якія ёсць? Нешта простае зараз. Трэба сканцэнтравацца, не вельмі складанае. Так. Эстэтыка розная, на якую мне хутчэй за ўсё спатрэбіцца таксама шмат тэхналогій, так? Вось. Невелічкі куст. Зусім невелічкі. 20 тэхналогій? Не, 20 тэхналогій гэта зашмат, насамрэч. Гэта ягады на кустах? Вось на гэтых так. Яны проста даволі плоскія, як вы можете пабачыць. Тое, што сіненькае, то ягады. Яны могуць гэта збіраць. Тут у нас адзін ўсё працуе і працуе, ўсё засаджвае і засаджвае. Добрага табе вечара, Мітай Горый. Ёсць. Ферма працуе на поўную моц. Мне падаецца, магчыма, нашай фермы яшчэ не хапае. Бачыце, яны поўнасцю занятыя толькі тым, каб сабраць наш ураджай. Ён расце хутчэй, чым яны могуць яго збіраць. Ага. Ці варта мне тут дзе-небудзь яшчэ одну паставіць? Я думаю, што варта. Я разлічваў, што яны адныя справяцца з гэтым усім. Не ведаю чаму. Можа, таму што я прызвычаюся ўжо, можа, у больш праадвінутых калоніях група фермераў, якая мае ў сабе вельмі высокі настрой, яны добра спраўляюцца з усім полем. Насамрэч, мне не патрэбна, каб яны ўсё вельмі суперактыўна збіралі. Я толькі пастаўлю прыярытэт усё ж такі на тое, каб яны саджалі хутчэй, чым... Што з імі... з ім усё будзе добра, калі мы не будзем яго чапляць. Ну, добра. Адправім іх, каб яны ў першую чаргу саджалі. Няхай расце. Пакуль усё расце, яны будуць збіраць тое, што сабралася. Настрой яшчэ падвысіўся. Як выглядае настрой у 8? Гэта, я так разумею,
Угу. Наступна ў 10 будзе толькі тут. Ну, то бок 8 ўзровень нам нічога не дае. Нам дае толькі наступны у десятку. Яны будуць больш эфектыўна працаваць. Ну так, яны зараз аддаюць прыярытэт таму, каб засаджваць усё, і атрымліваецца ўсё, ў прынцыпе, балансуецца. У іх яшчэ ёсць час, каб пазбіраць потым гэта ўсё. Так, а я магу гэтым часам... У нас ёсць дрэвы, у нас ёсць... У прынцыпе, у нас ёсць усё. Адзінае, што ў нас няма, гэта тэхналогій патрэбных нам. Ці варта мне зняць кагосьці яшчэ? Яны заняліся тэхналогіямі. Самрэч, дровы... Дровы так-то і патрэбны. Асабісці, пакуль вось гэта ўсё не пачне расці, дастаткова актыўна. Давайте я спыню пакуль вось гэта. Мне дрэва адсюль не патрэбна. Ягады адсюль няхай будуць. А, тут яшчэ гэта не сабраў усё. Ягады патрэбна, але іх ужо трошкі зашмат становіцца. Здымем і яго таксама. Няхай нашыя гэтыя людзі, у сэнсе бабры, вы бачыце, бабры. Няхай яны займаюцца навукай. Усе тры працуюць. Можна, ў прынцыпе, яшчэ дадаць. Калі вызваліцца дастаткова шмат баброў, то мы можам усе будынкі гэтыя запоўніць. Дададзім трошкі працы нашым будаўнікам. Адразу паставлю прыярытэт на самы нізкі. Акадэмгарадок, так. Ёсць яшчэ лепей абсерваторыі розныя. Ну так, у прынцыпе, толькі абсерваторыя гэта лепей будынак. Але каб проста адчыніць абсерваторыю, нам патрэбна 1000 навукі. Зараз мы пакуль кіруем... Наш кірунак толькі ў самыя простыя будынкі зараз. Што гэта? А, бар'ер, які... Бар'ер, які бароніць нас ад забруджвання вось гэтага. А ці... Я не ўпэўнены. Забруджванне гэта будзе пашырацца? Альбо мы можам проста агарадзіць вось гэтую тэрыторыю, і яно не будзе ўплываць на вось у гэтай частцы. Проста я баюся, каб не было такога, што яно пойдзе потым на мае пасадкі дрэваў. Калі будзе, то я ў паніцы буду троху хуценька гэтую штуку дадаваць. Так. Што я магу яшчэ? Энергію. У нас энергіі пакуль хапае. Асабісці з-за таго, што у нас ёсць гэтае моцнае кола. Мы можам, у прынцыпе, зараз адразу же перайсці на грыль. Толькі нам патрэбна будзе больш баброў. Мы зробім яшчэ одну ферму. Эфектыўную ферму, таму што у нас асабістыя фермерскія бабры. Вось тут мы робім ферму з ежай. Абіраем бульбу. І пачынаем здабываць сабе ежу праз бульбу. Гэта мы, вось гэты кавалачак, мы прыбярэм адразу. Знішчыць рэсурсы. Вы бачыце трошачкі ягады. Мы ад вас часткова пазбавімся. Тут жа мы зробім сабе грыль, на якім гэтую бульбу і будзем смажыць, каб далёка не ісці. А, ну так, вядома, ноч наступіла якраз, і калі я збіраўся пабудаваць. Я вось сказаў, што мне па тыпу з дрэвамі не вельмі патрэбна, але патрэбна, вось яно. Давай-ка ты.
Ідзі сюды да здабывай дрэвы. Магчыма, дрэваў не хопіць на ферму гэтую. На один крок бліжэй да дранікаў. Так. На жаль, для баброў гэта занадта складаная тэхналогія. Драннікі ўсё ж такі не кожны можа пасмажыць. Таму мы абыдземся проста смажанай бульбай. Так, нам не хопіць нам хопіць месца для фермы, для высадкі бульбы, але нам не хопіць месца для гэтага самага, не хопіць дрэваў для таго, каб пабудаваць грыль. Вось тое, што яны збяруць. Ну тое, што тут збярэ вось гэта зараз наш хто ты ў нас? Квот двукс. Няхай вось ён і разбіраецца з гэтым. У гэтай частцы ўсе дрэвы высаджаны, якія толькі магчыма. Гэты самы бліжэйшы дуб яшчэ толькі на 30% гатовы. Таму тут прыйдзецца яшчэ пачакаць. Сосны жа растуць хоць і хутчэй, але гэта ўсё роўна 12 дзён. Давайте мы прыбярэм пакуль гэтых двух лесасекаў, якім няма чым заняцца. Няхай яны адпачываюць, займуцца нечым іншым. Далей. Па электрычнасці, пакуль гэта ўсё нам не вельмі патрэбна. Наступны крок будзе хутчэй за ўсё шэсцерні нам прыйдзецца рабіць. Магчыма, я зрабіў памылку. Шэсцерні. Ну я вось тут яе пабудую пакуль. Я пазбаўлюся трошкі ад. Нам столькі морквы, як мы вызначылі, ўсё роўна ім занадта. Пазбавімся ад гэтага. Вось. І ежу возьмем... не ежу я збіраўся. Здабыча нашых... Шэсцерні нашыя патрэбны нам. Прыйдзецца пачакаць у нас толькі... Па-першае, патрэбна тэхналогія. Давайте возьмем тэхналогію. Будзе. Зноў навука пайшла ўніз. Амаль не засталося. Так, рэцэпт. Смажаная бульба. Пакуль не дабудавалася, але гэта наступнае, што важна. Плюс яшчэ месца, дзе яны будуць усё гэта хаваць. Нам спатрэбіцца цэлы склад смажанай бульбы, якую я бы хацеў, каб яны атрымалі бліжэй да галоўнага будынку. Так. А на платформу колькі патрэбна, калі ласка, скажыце мне? На платформу патрэбна таксама 100, зашмат. Так што мы пабудуем проста адзін каля аднаго. Вось тут. А каб было куды пакласці гэтую яшчэ бульбу, якая не пасмажана, я пабудую вось гэта. Будзем хаваць тут бульбу. Не пасмажаную. Звычайную яшчэ. Звычайная бульба тут. Пасмажаная бульба вось тут. Удобно. Ёсць. Не хапае толькі дроваў. Дровы ім патрэбны, каб смажыць. Лагічна. Дрэвы. Адзіная крыніца дрэваў зараз знаходзіцца у нас вось тут. Калі яна скончыцца, нам прыйдзецца поўнасцю залежаць ось ад гэтага кавалка. Там яшчэ, на жаль, нічога не вырасла. І спатрэбіцца яшчэ першым соснам патрэбна яшчэ некалькі дзён. У нас недахоп баброў, я так скажу. Гледзячы на ўсё гэта. Нам патрэбна для таго, каб падтрымліваць гэта ўжо, усю нашу індустрыю бабрыную, нам спатрэбіцца іх больш.
Ложкі амаль скончыліся, малых баброў усяго 5. Што, ў прынцыпе, выправіць сітуацыю, але нам трэба запас яшчэ. Таму мы пабудуем яшчэ, зробім яшчэ адзін будынак. Я зраблю уваход заблакаваны, але гэта не праблема. Мы зробім сюды лесвіцу. У прынцыпе, каб больш эфектыўна гэтым скарыстацца, давайте зробім па-іншаму. Мы зробім наступным чынам. Мы зробім яшчэ радок гэтых будынкаў тут унізе, а потым наверх ужо будзем рабіць некалькі паверхаў. Каб у нас яшчэ засталося месца для розных дадатковых рэчаў, напрыклад, калі я пажадаю туды дадаць яшчэ адну тэрасу альбо нешта яшчэ. Каб іх было месца, дзе яго размясціць. Ёсць, будзе 2 дамы. Куды яны зараз? Што яны будуюць зараз у асноўным? Ага, яшчэ дошкі робяць. Не, давайте прыпынім той, каб рабілі дошкі. Нам гэтага занадта будзе. Жора, ты пакуль займешся нечым іншым. Ты будзеш нас навукоўцам. Цудоўна. Нам не хапае навукоўцаў. Ёсць. У нас вызвалілася тут месца, можна пабудаваць нашу фабрыку шестерняў. Для яе таксама зробім невялічкі склад. Вось такі, мне падаецца, падыдзе. Я не памятаю, які ты патрэбны. Шестерні, вось яны. Яны будуць тут. Наколькі памятаю, шестерням якраз такі патрэбны гэтыя самыя дошкі для таго, каб іх ствараць. То бок, атрымліваецца, у нас будзе месца, у якім зробленыя дошкі адразу будуць перарабляць у шестерню. Жора акадэмік. Жора ўвогуле, Жора можа ўсё. Жора у нас зараз акадэмік. Так, усё яшчэ. У нас есть яшчэ 2 незапоўненых працоўных месца. Я вось думаю, якія? Які ж месцы у нас яшчэ не занятыя бабрамі? Пасе вось так. Ну так, 2 лабараторыі у нас не занятыя. Куды ідзе ўсе дровы? І куды яны ідуць? Ну, па тыпу, ён здабывае? Куды ты гэта ўсё нясеш? Ну вось, яны гэта ж толькі першыя пайшлі, а дагэтуль яны куды ішлі? Жа ўсё на гэтыя будынкі. Так, вось яны, яшчэ не дабудаваны. Будзе дзе пажыць. Давай, працуй. Ты хто у нас? Кводвукс. Давай, тачы сваімі зубамі гэтае дрэва. Нам спатрэбіцца яно, каб пабудаваць яшчэ майстэрню. А з гэтага боку я магу яшчэ што-небудзь такое дадаць. Давайте яшчэ трошкі сланечнікаў. Бо у нас іх недахоп.
працэс ідзе. Майстэрня шэсцернямі зараз працуе, у яе ёсць нават бобр, які будзе гэтым займацца. І так, яму патрэбны дошкі, каб перарабляць іх у шэсцерні. Ён увесь дзень будзе працаваць над гэтым, і потым складзе ўсе шэсцерні, якія наробіць вось на гэты невялічкі склад. Выглядае так, што ў нас і дошкі паскончваліся. Давайце-ка мы здымем з паўзы яшчэ і гэта. Тоже у нас будзе Жора, чым ты будзеш займацца? Ты ў нас будзе ўсё яшчэ працуе як акадэмік. Цудоўна, у нас ёсць каму працаваць. Навука, у нас зараз ёсць 100. Мы можам гэта выкарыстаць, каб пабудаваць больш складаныя дамы, большыя па памерах, гэта добра, але я не ўпэўнены, што гэта таго варта зараз. Мы і так спраўляемся, ў прынцыпе. Тут ёсць яшчэ дадатковыя тыпы дамб. Ёсць дамбы, у якіх можна кантраляваць узровень аўтаматычна. Ну, не аўтаматычна, а па тыпу мы можам адразу падняць узровень альбо падняць альбо опусціць дамбу. Гэта дазваляе нам трошки кантраляваць плыню вады. Мае сэнс адразу адчыніць іх. Калі у нас ёсць нейкі добры інжынерны план, то гэтым варта заняцца. Але я не ўпэўнены, што ёсць. Платформа нам патрэбна. Вось што нам дакладна патрэбна. Адчыняем сабе платформы. З платформамі можам рабіць цудоўныя рэчы. Мы можам дадаваць сабе яшчэ тэрыторыі вертыкальна. Вось такім чынам мы дадаем невялічкую платформу, і на яе пад ёй можна праходзіць. Напрыклад, мы вось тут яе дададзім і да яе пабудаваць лесвіцу, якая будзе завадзіць ужо баброў наверх. Мы гэтым потым скарыстаемся. Яшчэ ёсць карыснае. Нам бы зрабіць, напрыклад, альбо душ наступным, альбо зрабіць месца, дзе яны могуць трошки памаліцца. Скажем так, не памаліцца, а памедытыраваць. Подумать за жыццё-быццё. Так, наше месца для таго, каб памыць сваю футра, будзе вось прыкладна тут. Я не памятаю, колькі яно займае. Для душу патрэбна 50 навукі. Вось оно з'явілася якраз. Выкарыстаем яе. Не падыдзе. Де б яшчэ так зрабіць? А магу я якраз таки платформамі скарыстацца для гэтага? Мне падаецца, магу. Давайте так і зробім. Возьмем яшчэ дадаткова платформ, пабудуем. Вось тут, напрыклад. Возьмем нашу душавую. І так, яна можа тут працаваць. Душавая уся прадуманая будзе. Высокатэхналагічная душавая. Толькі один кавалак тут перашкаджае, нам трэба шлях яшчэ дабудаваць. Вось гэта прыбярем. І тут потым зробім шлях. Не патрэбна. Спынісь. Я ўжо ўсё, канец. Адзначыў на знішчэнне і кабзда. Пабудуй назад. Я ж не магу, так? Не бачу ніякай магчымасці. Падрыхтуем для іх месца. Калі ласка, душавыя кабінкі, дзе бабры могуць трошкі сваё футра падмачыць. Для гэтага будаўніцтва шэсцерні нам не вельмі спатрэбіцца, але ж кінем як ёсць. У нашым падыходзе зараз ёсць дадатковыя платформы, якія падтрымліваюць гэтыя душавыя кабіны. Зараз яны пабудуюць спачатку гэтыя платформы, а потым ужо будуць наверх будаваць гэтыя кабіны. А ты чаго сядзіш? У цябе няма проста ніякай бульбы, якую ты можаш пасмажыць.
А калі яна будзе праз дзень, літаральна. Добра. Дачакаецца. Ёсць першая душавая кабіна. Яна свінчуе з гэтым. Чакаем, пакуль яны першы бабёр прыйдзе правяраць, наколькі яна добра зроблена. Хто у нас першы карыстач? Вому. Невялічкі, амаль ужо дарослы. Памыўся. Цудоўна. Зараз ёсць час толькі ў асноўным у тых, хто не працуе. То бок у дзяцей. Мне падаецца, баланс вады нам трэба пачынаць, каб яшчэ адна помпа працавала, бо па крыху сітуацыя трошкі пагаршаецца. Нам спатрэбіцца яшчэ месца, дзе хаваць гэтую дадатковую ваду. Мы палепшым нашыя цыстэрны, зробім больш моцныя, але трошкі пазней. У нас зараз недахоп дрэваў. О, наконт недахопа дрэваў. Можна пачынаць і гэтае месца ачыніць. Мне падаецца, я зараз ствару сітуацыю, калі у мяне няма... Так, мне не хапае нават тых, хто будзе займацца навукай. Набліжаецца засуха. Так, усе душовых пакуль на ўсіх не хапае, але яны пачнуць усе карыстацца па крыху гэтымі кабінкамі. Адной гэта дакладна недастаткова, трэба 2-3. Пайшла першая бульба, квітнее. Гэтую бульбу яны будуць збіраць і ўжо пачнуць смажыць. Ужо смажыць нават. З тым, як расце мая калонія, у прынцыпе, мае сэнс пабудаваць вось такую рэч. Пост, на якім будуць бабры, якія будуць займацца перасоўваннем тавараў паміж рознымі будынкамі. То бок, напрыклад, калі ў будынку патрэбна штосьці для выраба гэтага будынка, то яны будуць займацца тым, што будуць прыносіць гэта. Яны прыносяць гэта значна больш эфектыўна, чым самі працаўнікі будуць гэтым займацца. Пры гэтым працаўнікі могуць працягваць працаваць, ім проста прынясуць патрэбны тавар. Калі патрэбна, яны самі пайдуць за ім, але гэта вырашае праблему таго, што ў вас большую частку дня працаўнікі проста бегаюць і прыносяць тое, што ім патрэбна. На жаль, гэта стварае яшчэ дадатковае. О, 9 ўзровень. Цудоўна. Нават у нас ёсць маленькі, у якіх ужо 11 ўзровень настрою. Цудоўна. 10 ўзровень агульны, сярэдні. Я так разумею, што зараз ува ўсіх падскочыць. Смажаная бульба гэта, хутчэй за ўсё, яна. І адразу душ яшчэ. Усё разам. Часткова з-за гэтай смажанай бульбы я і будую гэты поласты, які будзе прыносіць яшчэ ежу. Ну, па тыпу, каб яны не насілі... Той, хто смажыць зараз бульбу, каб ён не бяжаў адсюль, бег увесь час і прыносіў свае тавары. Не-не-не, каб ён працягваў смажыць бульбу, пакуль можа. Так. Пакрыху збіраецца. Я так разумею, што есть праблема невялічкая. У нас робяцца шэсцерні, якія нам у такой колькасці зараз не патрэбны. Давайте прыпынім. Тут няма нікому працаваць зараз. Ну, добра. Я думаю, што на фермы, давайте зробім так. На фермы ставім самы высокі прыярытэт, бо калі скончыцца ежа, гэта будзе праблема. На смажаную бульбу таксама высокі прыярытэт, бо яна важна для нашага маральнага стану ўсяго насельніцтва, так? Што ў нас яшчэ вельмі важна? Каб у нас працавала... Ну, дрэвы мы можам разабрацца ў моманце. Вады, вось гэты две помпы, няхай яны будуць высокім, нават усе тры будуць высокім прыярытэтам. Гэта тры базавых, ну, асноўныя базавыя ў нас. Вада і ежа. Дрэва яшчэ дазваляе нам пашырацца і сачыць за гэтым. О, гэты
О, ён пашкодзіў сабе лапу. Паглядзіце. А мы можам для яго медычную койку зрабіць? Не, у нас навыкі не хапае. Ім прыйдзецца адыходзіць ад гэтага самому. Што з гэтым пастом у нас? Усё яшчэ нясуць, у нас не хапае дошак. Добра. Дошкі у нас будуць рабіць на шкада, але калі дошкі яшчэ будуць працягваць рабіць, у нас не будзе вады, якая будзе цекчы. І гэта значыць, што ў нас усё выраб нашага вось гэтага паста спыніцца ў гэты момант. Літаральна нам прыйдзецца чакаць, пакуль сухі сезон не скончыцца. Засух праз дзень. Рабіце пакуль можаце. Я падвышу яшчэ прыярытэт таксама дошак, бо гэта сезонная праца, літаральна. У сухі сезон нічога з гэтага часу пакуль працаваць не будзе. Страхоўкі няма, на жаль. Некаму бабру я зараз дапамагчы не магу. Ёсць тут ложак медычны, але ж да яго трэба яшчэ набраць пунктаў. Я думаю, у гэты сезон сухі адключыць помпы часткова хаця бы. 2 помпы прыкладна з 3 я адключу, таму што неабходнасці у іх мне больш важна, каб тут заставалася вада, бо ад гэтага залежыць, што я буду атрымліваць ежу і дрэвы. Так, дошак. А, не, вы глядзіце, хапіла. Хапіла. Давайте пакінем пакуль толькі 2 на гэтым пасту. Паставім яму трошки больш высокі прыярытэт. Трошки вышэй за сярэдні. Бо эфектыўнасць падвышае ён значна. Спынілася кола, вады нова не паступае. Добра, на гэтым моманце, ў прынцыпе, можна спыняць гэта. Спыняем 2 помпы. Душ няхай будзе, але не ўпэўнены, што ён выкарыстоўвае ваду. Ну, па тыпу, яму патрэбна вада, але ён жа злівае яе назад. Ну, добра, я не вельмі бачу, у чым праблема яго можа быць. О, шестерні. Не, шестерні нам таксама не патрэбна. Пыняем іх. Ёсць. Зараз ніхто не займаецца нічым. Ну, у сэнсе, тое, што залежыць ад вады, зараз усё паўстала. А зараз у асноўным будзе толькі перажыванне гэтай засухі. У нас ёсць ужо працаўнікі у пасту. Як вы можете пабачыць, яны карыстаюцца дадатковымі яшчэ такімі, як яны называюцца, карацей, як заплечнікі, не заплечнікі. Карацей, у іх ёсць дзе насіць яшчэ вырабы розныя. Вось, вады, напрыклад. Яны значна больш эфектыўны ў пераносе гэтага ўсяго. Ён нясе дрэва. Дрэва ён нясе у гэты, у наш гриль для смажанай бульбы. Я бачу аднаго, хто не заняты нічым. А не заняты ён нічым, таму што тут няма нічога не вырасла яшчэ. Ідзі, калі ласка, займіся справай нейкай карыснай. Чым ты будзеш тады акадэмікам? Так, ці хапае мне якраз на ложак. Ложак не хапае. Добра. Зараз будзе хапаць яшчэ трошачкі. Ёсць. Цудоўна. Гэта будзе наш медычны ложак.
У нас іх будзе больш. Зараз мы на пачатковым этапе, таму аднаго, у прынцыпе, нам пакуль што дастаткова. Ім будзе месца, дзе яны могуць адпачыць і вяртаць сабе энергію. Калі ў нас будзе яшчэ хтосьці, хто будзе лекарам і займацца вырошчваннем розных траваў, якія будуць дапамагаць ім вылечвацца, яны будуць прыносіць у гэтай ложкі яшчэ гэтыя травы, каб нашыя бабры лячыліся хутчэй. Не дабудавалі трошки. Не паспелі. У нас ёсць месца для баброў, тады мы дададзім яшчэ... У нас ёсць гэты будынак вельмі карысны для таго, каб займаць працоўнымі месцамі іншых баброў. Я вось так падумаў, можа наадварот, для гэтага пункта карысна выставіць прыярытэт ніжэй за сярэдні, чым усе астатнія будынкі, і проста колькасць баброў гэтых падвысіць, вось да 5. Такім чынам ён будзе запаўняцца раней, чым навукоўцы, і ў нас будзе дастаткова баброў, якія будуць пераносіць усё. Смажаная бульба у нас ужо цэлы склад амаль. І зараз актыўна прыносяць. Медычны ложак ёсць, і вось і наш хворы зараз праходзіць у сябе. Так, для нашых грузчыкаў гэтых, насамрэч, ужо працы не тое, каб шмат. Яны працуюць, але не ўсе занятыя. Ці хопіць нам вады з такім... Нешта мы ваду вельмі хутка выкарыстоўваем, мне падаецца, значна хутчэй, чым папярэдні раз. У нас яшчэ 1,5 дні. Паназіраем пакуль за вадою. Тут дзесьці быў яшчэ. Была такая рэч з вадою. Вось гэта. Можна адзначаць, наколькі глыбокая вада, хуткая і наколькі ў ёй забруджванне высокае. Але занадта шмат тэхналогій і яна не вельмі карысная. Каб яна мяне папярэджвала, што вады менш за нейкі ўзровень, было бы значна больш карысна. Так, двойная платформа. Пытанне зараз, якую бы тэхналагічную праблему нам вырашаць? Магчыма, пакуль яшчэ проста падвышаць на настрой нашых баброў. Бабры зараз сабраліся ў свой культ. Мне цікава. Хутчэй за ўсё, у іх зараз ужо не хапае месца, ну, па тыпу, усім бабрам не хапае месца для адпачынку. Выглядае быццам бы так. Таму што ёсць ужо чарга з тых, хто жадае тут пасядзець трошкі паадпачываць. Зараз пагляджу. Так. У сэнсе няма... Каго можа не быць дому? Ва ўсіх хапае. Што за хлусня? Так. Дзесьці вось яны былі? Не хапае трошкі лагеру яшчэ аднаго. Давайте яго пабудуем. Магчыма... ну так, неблагое месца, насамрэч. Вось тут. Нам патрэбны бабрыны бровар. А дай-ка паглядзім, што ў нас ёсць. Максимум, што я магу сказаць, ёсць слодычы бабрыныя. На гэтым усё скончваецца. Вода таксама. Блин. Паглядзіце. І гледзячы на тое, што баланс у цыстэрнах яшчэ нармальны яны прыносяць. Нават адна помпа, у прынцыпе, спраўляецца з нашымі патрэбамі. Вось толькі яна выпампоўвае літаральна амаль усё. Нам патрэбна яшчэ месца. Магчыма, мае сэнс пабудаваць яшчэ дадатковую плаціну вось тут бліжэй, каб вады захоўвалася больш. А гэтую перабудаваць вось літаральна у такі пераход, як тут. Давайте заплануем гэта. Дрова у нас з'яўляецца, я так бачу, так? Я так разумею, у нас... яшчэ не выраслі дубы.
То бок мы зараз абмежаваны гэтымі 48 дровамі, якія ёсць у нас зараз. Тады добра, тады мы нічога не робім з гэтым. Просто сидзім чакаем. Можна вось гэтае месца назначыць, каб хтосьці заняўся. Кваса не, на жаль, таксама. З напояў толькі вада. Наколькі мне вядома, можа ёсць яшчэ што-небудзь, але не. Так, дэкарацыі. Дэкарацыя добрая рэч, насамрэч. Ліхтарык. Дэкарацыя. Але не, давайте месца, дзе яны будуць яшчэ. А вось. Месца для раздумий бабрыных. Гэта будзе месца, дзе яны будуць думаць о жыцці сваім бабрыным. Новы цикл пачынаецца, зноў вада зараз прыйдзе да нас. Это значыць, што некаторыя працы мы зноў адчынім. Ёсць. Вось оно месца для раздумий бабрыных. Вы паглядзіце, які прыгожы драўляны бобр. Так. Вода прыйшла. Цудоўна. Пакуль што ў нас няма... Нам пакрыху трэба задумвацца на больш жорсткіх засухах, але гэта праблема нас. Можа, наступная засуха ўжо насамрэч будзе праблемнай для нас. Як я бачу, у нас не хапае працаўнікоў усё яшчэ на ўсю нашу... Нягледзячы на тое, што у нас выглядае быццам бы, што у нас усё добра, працаўнікоў няма на ўсё гэта. Вода прыбывае, можна пабачыць хвалю. Вось гэтая хваля падняла, запусціла гэтае кола. Узровень вады, бачыце, падымаецца. Ідзе. Ён пры гэтым, ён не падымаецца па тыпу роўненька, просто як лічбачка па тыпу расце. Не, яно ў хвалі ідзе, то бок ён зараз наплывае і потым трошки апускаецца. Літаральная хваля. Мне вельмі падабаецца тут фізіка вады. Яна не па тыпу супернатуральная, але яна не супер простая. Гэта прыемна. Можна ў выніку атрымаць сабе такое, калі вы неўдала тут дынаміку вады зробіце, у вас атрымаецца так, што у вас залье ўсё поле, нягледзячы на тое, што вады хапае, яна павінна праходзіць. Напрыклад, у нас ёсць такая верагоднасць, калі мы... Вось, бачыце, наколькі высокі тут узровень. Ён амаль пераліваецца. Ён нават зараз пераліецца, не? Крыху, вось ён амаль пераліўся. Ён зараз запаўняе ўсе шчыліны. Так. І пачне выхадзіць з гэтага боку. Усталюецца на нармальным узроўні. Вось, крыху... Нет, гэта не пералілася. Я уже думаў, што... А, вось, глядзіце, вось ён... Тое, што пра што я гаварыў. Трошки пералілася. Залівае нас. Але не павінна быць доўгай праблемай. Вось, вода дайшла. Калі паскорыць, вельмі бачна гэтую дынаміку. Цудоўна. Так. Зноў жа, не хапае яшчэ 6 працоўных месц. Так, ты сядзіш ужо без справы. Ідзе па справах. Робім яшчэ адзін будынак. На жаль, у нас не хапае навукоўцаў. Мы зробім сабе вось такую канструкцыю. У нас будзе платформа. Вось тут. Мы будуем яе. Вось, она будзе падымацца над уваходам. Тут у нас будзе лесвіца. І яшчэ одна платформа. Вось так. І мы дададзім яшчэ шлях, таму што яны не разумеюць, што тут можна прайсці. Вось. Далей мы можам пабудаваць далей платформамі гэтымі яшчэ адзін дом зверху. Вось так. І у нас атрымліваецца двухпавярховая лоджыя. Узровень жыцця вырас. А хто у нас больш за ўсё задаволены? Давайте паназіраем, якія бонусы ён атрымлівае.
Ты 11. А ось, ёсць 12. 20% эфектыўнасці яго працы, плюс 15 к хуткасці яго, кайфы, і 20% ён жыве даўжэй. Трэба зрабіць так, каб ва ўсіх гэта было так. Магчыма, трэба яшчэ дадаць ім нешта, што яны маглі бы есці і піць. Пайшоў адпачываць. Добра. Можа, нашай гэтай адной, не ведаю, месца для нашых мыслей бабрыных. Яго, магчыма, аднаго не хапае. Трэба трошки больше. Тут мы таксама пабудуем платформу. Вось тут. І зробім пераход на новы, на іншую лоджию, вось сюды. На гэты ўзровень. Так. Магу я тут яшчэ ім нешта прапанаваць. Тэрасу не лепей пакіну, куды-небудзь яшчэ пастаўлю, калі спатрэбіцца. Я, магчыма, зраблю вось тут. А, не, тут не вельмі атрымаецца. Ну, нешта прыдумаем, карацей. Нават прыярытэт да гэтага лепей паставіць павышэй. Каб настроем падтрымаць. Я адзінае, што не разрешыў, у мяне ўсё яшчэ не хапае дрэва. Усё яшчэ у мяне дэфіцыт. Дубы будуць яшчэ не хутка. Ну і ў прынцыпе і сосны так-то не хутка будуць. Дрэнна, насамрэч. Мы зараз без дрэва і сядзім, чакаем. Зноў здымну з паузы, тут вырасла трошки. Мяне зараз гэта ратуе. Чакаем. Ёсць дрэва. Але такі невялічкі мінімум ужо, такі ўжо невялічкі мінімум. Хачу к бабрам да вогнішча, але пятніца яшчэ не скора. О, да пятніцы яшчэ дажыць, яшчэ надалёка. Гэтая пятніца, яна дзесьці ў невядомых далях. Так, ёсць. Але ж дрэва хоць і скончылася, яго і зусім не шмат, яго не хопіць ні на што. Добра, калі яго хопіць вось рэальна на гэтае месца, на нашу святыню. Мне падаецца, яны раней так і называліся, святыні бабрыныя, але потым назвы яны змянілі. Помпы, хутчэй за ўсё, 3 ўсё ж такі не патрэбна, гэта занадта. Без дрэваў мы, ў прынцыпе, не шмат зробім. Чакаем. У нас зараз чаканне проста. Пакуль новыя сосны не вырастуць, гэта нічога не пачне рухацца. Морквы у нас дастаткова. Я думаю, што мы можам, у прынцыпе, спыніць проста вось тут вырошчванне яшчэ дадатковай, і мы тут пасадзім яшчэ сланечнікаў. Дадаткова у нас іх будзе больш. Яны растуць даўжэй, значна, ну як даўжэй, на адзін дзень яны даўжэй растуць. Даюць трошки менш, але гэта такі дадатковы для іх, як невялічкі слодач, як чыпсікі. Можа, я зараз мая памылка яшчэ ў тым, што тут павінна быць насамрэч яшчэ адна ферма. Можа быць. Толькі гэта выпраўляць я зараз не буду, бо самае галоўнае нам дачакацца, калі з'явіцца дрэва. Любые рашэнні нам патрэбна прыняць тады, калі ў нас з'явіцца больш дамоў і дабудуецца тое, што зараз у прагрэсе.
Мне падаецца, адна помпа не патрэбна, здабаем яе. Няхай лепей папрацуе навукоўцам. Можа, насамрэч, у нас вода скончваецца за душаў. Можа, праблема ў іх. Але ж, ну як жа бабрам не даць памыць іх футра? Так. Я наступнай тэхналогіі абяру вось гэта можа быць за 120 навукі. Каб было больш эфектыўна цистерна, бо хоць гэтыя маленькія, яны нейкія ніякія зусім. А, так, я ж не ведаю, што гэта такое яшчэ. 120. Амаль. Насамрэч, мы не той, каб далёка. Яна трымае вось гэта маленькая, яна трымае толькі 30. Вось гэтая вялікая, яна трымае 300. Настолькі падскоквае. У 10 разоў больш. Пры гэтым займае замест аднаго, ну, адной клеткі вось гэтай, займае 4. Вельмі значна падвышае эфектыўнасць. Так, вы тут сядзіце без справы. А вы сядзіце без справы чаму? Таму, што ў вас няма дрэва. Окей, лагічна. Усё упіраецца ў гэтае дрэва. Выглядае увогуле так пакрыху, што насамрэч нам усё менш і менш патрэбна морквы. З-за таго, што бабры ў асноўным ядуць зараз тое, што ім падвышае настрой, а гэта яны глядзяць на бульбу, а не на нейкую там моркву, якая... Мне так падаецца, не, морква дае настрою. Морква дае настрою. Значыць, яна мне ўсё ж такі патрэбна. Я так разумею, мне не патрэбны ягады ўвогуле. Тады атрымліваецца вось гэтая кропка здабычы ягад не патрэбна. Так-то цалкам. Можам ад іх пазбаўляцца. Ну, мы няхай ядуць усе ягады, якія ёсць, але цалкам у ягадах сэнсу няма ўжо. Вось, пайшлі першыя дрэвы. Калі будзе ў нас, яшчэ не хутка, яшчэ 8%, каб дубы пачлі паспяваць. Але гэта ўсё ж такі першыя дрэвы за доўгі час. Гэта запусціць зараз працэс і дошак, і гэтых самых, і шестерняў. І тут у нас дабудуецца шлях да новага дома. Там рэч, усё это можна паставіць у высокі прыярытэт, калі ласка, зрабіце яго. Навукі ў нас даволі шмат, я нешта прапусціў гэты момант. Так. Ёсць яшчэ такая штука. Лідо. Адпачынак у вадзе. Вучыць як вельмі файная рэч. Я бы нават і зрабіў. Бо гэта літаральна замяняе нам неабходнасць у душавых кабінах. Лідо, так. Так і напісана лідо. Давайте яго пабудуем. О, рызяно файная, так. Вось оно. Выглядае оно... Давайте. Не, тут шлях трошки перашкаджае. Разбурыць. Так.
Шлях перабудаваць вось сюды. Робім лідо. Вось так. І гэта месца адначасова, дзе можна на беразе адпачыць, і куды, дзе можна спусціцца ў ваду і трошкі памачыць сваё футра. Так, тут можна прыбраць. Займайся чымсьці-небудзь яшчэ. На яго ўйдзе пэўны час. Я вось думаю, мне патрэбна душы замяняць, альбо не. Ён выйграе з гэта. Там яшчэ піва мясцовае і грушовы сідр. Я скажу так, ачмурэнае месца. Калі вы не былі ў Рызе, рэкамендую. Лідо, у прынцыпе, з аднаго боку, гэта проста звычайнае месца, дзе вы можете паесці. Нічога, з аднаго боку нічога надзвычайнага, але гэта, ведаеце, па тыпу, проста файнае месца, куды прыйсці, паесці, адпачыць. Там дастаткова месца, там даволі прыгожа, каларытна, кайфова, карацей. Рэкамендую для тых, хто ніколі там не быў. Зноў жа, каб у вас не падвышаць вашыя чаканні, нічога супер надзвычайнага там няма. Ну, яно не надзвычайнае, яно проста тое, месца, дзе вы можете і паесці, і адпачыць, і адпачнуць. Цудоўна. Вельмі такое, калі вы не жадаеце, каб вас неяк шчаслівым рабілі ў месцы актыўна, ведаеце, па тыпу нейкія камарохі там насіліся. Не, нічога такога не будзе. Усё даволі проста. Так, у нас ёсць. У прынцыпе, ўсё добра, акрамя нашай праблемы з дрэвам. Наша праблема з дрэвам пачне вельмі хутка выпраўляцца вось за гэтых дубоў. Кожны дуб гэта 8 дрэваў, параўнанне сасна 2. Вось кожная гэтая сасна гэта ўсяго 2 дрэва. Не шмат, зусім не шмат. Але з іх кожны з іх 8. Гэта вельмі да халеры. Хутчэй за ўсё будзе такая штука, што яны будуць здабываць гэтыя дубы, і у нас будзе новая наступная хваля, ну потому што патрэбы ў пэўны момант упадуць. У нас будзе набірацца, наоборот, накаплівацца ўсё больш і больш дубоў. Ёсць. Сосны таксама. Добра, у нас будзе хваля дрэваў. Лідо патрабуе ажно 30 дошак і 40 дрэва. Гэта шмат. Але яно таго варта. Пайшлі дубы яшчэ. Яны адной хваляй саджаліся ўсе, там у іх зараз вельмі вялікая колькасць іх з'яўляецца. Цудоўна. Ідзем пакуль у плюс па дрэву. Мне падаецца, гэта зараз усю нашу эканоміку невялічкую бабрыную выправіць. Так, што я магу? Я магу тут зняць з паўзы, каб мясцовы лесасек прыбраў вось гэтае дрэва. Яшчэ тут таксама свае родныя дубы былі. Будынкі ёсць. З ежай баланс выглядае няблага, але нешта мяне бянтэжыць. У мяне такое адчуванне, што гэтыя трое не спраўляюцца з сваёй працай. Ім трэба альбо поле падуменьшыць. Магчыма, вось гэтую частку, якую я прыбяру, я не буду перазасаджваць сланечнікамі, бо неабходнасці ў гэтым няма. Яны літаральна не спраўляюцца. Так, яны проста яны не паспеюць нават, яны зараз... Давайте сканцэнтруемся, каб яны на зборы. Вось, зараз яны будуць збіраць, але не будуць сажаць. Гэта запаволіць працэс вырошчвання? Так-то. Але хоць...
Пазбавіць нас ад праблемы. А, яны не збіраюць таму, што няма куды. Я зразумеў. Так-то можа іх і хапае. Зразумела. Справа ў тым, што нам няма куды складваць гэтую морку ўжо. Ужо поўны склад. Угу. Пакуль вада да гэтай морквы ідзе, у прынцыпе ніякай трагедыі няма, яна проста застанецца тут. Пакінем як ёсць тады, в прынцыпе. Тут няма чаго рабіць. Давайте прыбярэм гэтае месца. Так. Навука ідзе даволі хуценька. Ужо. Дэкарацыі розныя, але мы імі займацца не будзем, пакуль, мне падаецца. Можна вось гэтую одну дэкарацыю. Давайте. Ліхтарык. Я ждаю яго паставіць вось сюды. А, ён такі больш па тыпу па дарозе паставіць. Угу. А ў мяне такога і месца няма, якое на якое. Ну давайте якую на будынку паставім. Не вельмі ўдала. О, вось за 20. Не, лепей вось за 20. Яго... Альбо не, нормально, няхай будзе. Яшчэ дададзім невялічкіх дэкарацый. Яны падвышаюць ім таксама настрой. Будзе вось гэтым. І яшчэ адзін ліхтарык вось тут па дарозе. Можа я іх... Ось тут на... У гэтым месцы. Там, дзе яны ходзяць. Так, ёсць шлях. І яшчэ адзін куст. Пакуль што ў нас не шмат дэкарацый. У мяне тэхналогіі не тое, каб шмат. Давайте наверху сюды уваткнем. Просто таму што. Так. Энергія. Пакуль не... Вырабы яшчэ якія. Можна зрабіць, каб яны было ім што пачытаць. Гэта патрабуе паперу, вырабу паперы, а выраб паперы патрабуе дрэваў. Дрэва ў нас павінна зараз хапаць, але электрычнасці ў нас... Насамрэч мы выкарыстоўваем на максімум, мне падаецца, нашыя ўжо магчымасці. І так. Так, яны нават не на максімум працуюць, нашыя рухавікі. Нам спатрэбіцца яшчэ одно кола. Яшчэ одно воднае кола. «50 дрэва». Вы паглядзіце на гэтыя запасы дрэва. Ну, яны зараз хуценька знікнуць, але ўсё ж такі накапілі. О, і лідо гатовае. Вы паглядзіце. Ёсць дзе адпачыць. У лідо даволі шмат месца, таму шмат баброў можа адпачываць адразу. Я думаю, ці ёсць сэнс у душавых кабінках зараз? Настрой ляціць уверх проста імгненна. Так. Зараз з нашым бягучым узроўнем, ён, які падымецца 10 до 15-16 цалкам, ужо эфектыўнасць працы 40%. Гэта цудоўна. Ага, наступная хуткасць іх будзе толькі на 22-м узроўні. Гэта занадта ўжо далёка ад нас. І бліжэй за ўсё у нас падвышэнне працягласці жыцця, якая можа стаць 40%. Плюс 40% я маю на увазе. Так, добра. Так, бабры вельмі разумныя. Гэта вам не гэта. Ёсць. Адзінае кола не хапае. О, набліжаецца яшчэ адна засуха. Ці хопіць мне... Спадзяемся, што перажывем. У нас не павінна быць вялікіх праблемаў. Я думаю, што нам яшчэ трэба заняцца новай дамбай. Я зараз зраблю новы шлях. Вось тут. І
Думаю, что можем... В принципе, так это знести. А что ты? Ежа. Где там у нас? Знести ресурс. Вот тебе. Робім шлях далей. І вось на гэтым, на самай-самай гэтай мяжы мы зробім наступнае. Мы зробім шлях уніз. Лесвіцу. Працягнем шлях, паглядзім, як далёка у нас дацягнецца, ці атрымаецца ў нас. І з гэтым я не магу сказаць дакладна. І тут я зраблю... Можа, я занадта ускладніў, можа, трэба было вось тут спусціць шлях, лепей так пропусціць. Ну, зараз паглядзім. Нам спатрэбіцца нашай тэхналогіі. Я возьму... ну тут аднапавярховая будзе. Мы возьмем аднапавярховую... вось, на іх мне і хапае якраз. Вось. Гэтая дамба, якая дазваляе кантраляваць свой узровень. То бок яна будзе не проста... яна не проста стаіць і застаецца на адным узроўні. Яе можна падняць альбо апусціць. Такім чынам можам кантраляваць плыню вады. Што нам можа даць дадатковыя плюсы. Вось. Смажанай бульбы хапае. Па ежы ў нас усё ў прынцыпе добра. Адзіная нашая бяда гэта вада, за якую бянтэжуся зараз. У астатнім у нас справы ідуць добра. Мне падаецца, альбо там ёсць такі момант, калі адзін з баброў плавае проста. Вось, вы паглядзіце. Туды-сюды. Кайфуе. Дзе там наш Жора? Як у яго справа? Жора? Ідзе. Вось ён. Жора у нас працуе лесасекам. Калі канкрэтна, то вось тут. Ён у нас галоўны адказвае за нашу асноўную пастаўку дрэваў. Без дрэваў усё наша эканоміка, эканоміка не эканоміка, а уся калонія залежыць вельмі ад пастаўкі гэтых дрэваў. Без іх немагчыма будаваць нашыя плаціны. А плаціны мы зараз зробім яшчэ, я думаю, дадаткова. Мы можам, наступны крок, зноў жа, мне не вельмі патрэбныя ягады. Давайте ад ягадаў тут пазбавімся поўнасцю, просто знясем іх, таму што я сэнсу іх не бачу. Ужо. Вось вы. Усе ресурсы тут прыбярэм. Я зраблю шлях вось сюды. І тут пабудую спецыяльна дамбу, якая будзе блакаваць, калі я набяруся дастаткова навукі, трохпавярховую дамбу вось гэтую. Аналагічную, як тут, але не ў одну клетку, а ў цэлых 3. Там я буду затрымліваць яшчэ дадаткова вады, каб я мог... Ці варта мне зрабіць нават... Можа, варта зрабіць гэта на адзін узровень вышэй, каб яна затрымлівалася яшчэ там, вось у гэтай частцы. Мне падаецца, варта. Але ж яна не вытрымае тут. У нас колькі атрымліваецца? 10... Раз, два, тры... Не-не-не, якраз вось тут, вось у гэтым прамежку мы можам, вось у гэтай частцы, пабудаваць трохузроўневую дамбу, і яна будзе затрымліваць ваду яшчэ і тут. Потым, па нашаму жаданню, мы можам прыспускаць гэтую дамбу і яшчэ атрымліваць сабе вады дадаткова ў нашай вось гэтая асноўную наш кавалак. Жора не навуковец? Ужо зараз не, Жора займаецца больш важнай справай. Навукоўцы ёсць. У нас ёсць 3 навукоўца. Бунджин, Шошил и Бенни. Бенни трошки выделяется. Давайте-ка я ему... Он настолько имя выделяется из остальных. Так и напишу. Бенни. Калі мы пабудуем новый узровень дамбы, я думаю, варта будзе... У меня ёсць дадатковы план яшчэ, я прыдумаў.
Я зраблю тут дамбу ў 2 ўзроўні. Адзін з іх будзе вось такі, як тут, які будзе проста стрымліваць ваду, як ёсць. А другі ўзровень будзе якраз такі кантралюючым. Ці варта гэта таго? Не, яно мне не дасць нічога. Навошта мне гэта рабіць? Ну так, паглядзім, карацей, буду прыдумваць у працэсе. А дзе нашыя будаўнікі ўсе? Прайшоў дзень, яны за ўвесь дзень нічога не зрабілі. Чым вы займаліся ўвесь дзень? Яны ж дастаюць сюды, так? Так, дастаюць. Не разумею. Ну таму што, магчыма, вось гэтая рэч таксама ў такім жа прыярытэце, яны больш імі займаюцца, я не ведаю. Вось яны ёсць. Так, усё зразумеў. Нам не хапае іх насамрэч. Нам патрэбна, каб больш людзей працавала ў будаўніцтве. Займем іх. Прабабрылі, так. Вось яна, наша дамба. На жаль, яна дакладней пабудуецца ўжо да нашай засухі, да канца нашай засухі, да пачатка нашай засухі. Таму будзем рабіць, як паспяваем. У нас ёсць нават адзін бабёр, якому няма чым заняцца. Я здзіўлены. У нас няма чаго было рабіць. Мне падаецца, за павелічэнне колькасці баброў помпы пачалі проста, больш вады ўхадзіць на помпы. Так, гэтыя будынкі ўсталі. Яны нічога не будуць рабіць у любым выпадку. У нас няма месца. Навукоўцы, давайце-ка мы дададзім яшчэ навукоўцаў, бо ў нас вольныя ёсць месцы працоўныя. Трэба іх нечым заняць, няхай нешта карыснае робяць. Пакуль я нават іх пастаўлю ў самы высокі прыярытэт, бо дамба ўжо не актуальна. Няхай зробяць. Зараз на прыкладзе вось гэта я пакажу. У нас ёсць такая вось шкала, якой мы можам адзначаць высоту. Высота зараз стаіць на палове 0,5. Мы можам поўнасцю яе падняць цалкам. Яна поўнасцю блакуе праход. І яна будзе пералівацца праз вяршыню. Гэта адзінае, што мне не вельмі падабаецца. Палова і апускаем да нуля. У мяне ёсць некаторы кантроль. У ідэале, каб у мяне быў кантроль мікра, па тыпу я мог дадаць на 0,8, напрыклад, але, на жаль, такога няма. Для гэтага ёсць вось гэтая дамба, якая... Я не ўпэўнены, насамрэч, яна выглядае так, што быццам бы яна амаль на палову. Не, ўсё ж такі яна вышэй, калі параўноўваць. Так. Давайте яшчэ ўсё ж такі прыбярэм вось тут. Вось гэта мы больш не засаджваем, дадзім трошкі бабрам магчымасці выдохнуць. Будзем засаджваць гэта лепей сланечнікамі, бо сланечнікаў не хапае. А цалкам у нас кастроў яшчэ, кастрыч нашым бабрам усё яшчэ не хапае, лепей больш зрабіць. Лідо карыстаецца велізарнай папулярнасцю, калі паглядзець. Ім пастаянна да халеры баброў. Ім бы нават яшчэ адно. Некаторы з іх мараць аб яшчэ адным лідо. Так, навукоўцы працуюць вельмі эфектыўна. Я вось думаю, што мы можам зрабіць. Нешта з упрыгожваннем, таму што ўпрыгожванне зараз не патрабуе дадатковай працы. Альбо не, альбо лепей сканцэнтравацца на чымсьці, што можа нам яшчэ быць карысным. Для электрычнасці у нас ёсць яшчэ колы, якія могуць проста здабываць
энергію, калі бабёр будзе ў ім працаваць, што не вельмі эфектыўна, зусім неэфектыўна, калі шчыра. А вось мы можам заняцца здабычай энергіі праз паветра. Это таксама выхад. Лякарня. О, добрая думка. Лякарня. Вось, яму патрэбна... яму патрэбны адуваны. Не падыдзе. Нам патрэбна яшчэ плантацыю невялічкую адуванчыкаў рабіць. Не варыянт. Гриль. Так. Можа, больш моцную помпу. Так, варыянт з лікарні не падыдзе, на жаль, нам дмухаўцы патрэбны. Пум-пум-пум. Пум-пум-пум. Я жадаў, усё, згадаў, што я жадаў. Больш эфектыўнае сховішча для вады. Вось гэта нам дакладна патрэбна. І зараз. Давайте-ка знясем вось тут. В прынцыпе, нам трэба вызваліць гэтую тэрыторыю трошкі. Бо тут ягады гэта не збіраюцца, бо ягад нам таксама не патрэбна столькі. Больш, чым яны ядуць. Гэтую самы высокі прыоритет пастаўлю, калі ласка прыбярыце, каб я не чакаў вас. Дзякуй вялікі. Вось яна. Значна больш. У прынцыпе, усе гэтыя тры лёгка змесціцца ўнутры аднаго вялікага. Нават гучыць, як мае сэнс завесці сабе асабістую цыстэрну, якая будзе каля дамоў, таму што, як я бачу, яны бягуць увесь шлях сюды, перад тым, як пайсці спаць. Чым бліжэй гэта будзе да іх месца адпачынку, тым прасцей ім будзе піць. Бабрыны трафік вельмі павялічыўся. Так, я таксама об этом думаю. Так, але ж у прыярытэце ў іх зараз... цыстэрна важней, мне падаецца. Давайте, хлопцы, калі ласка, хлопцы і дзяўчынкі, усе разам. Наваліцеся вось сюды. Вада, мне падаецца, скончваецца. Засуху гэтую я перажыву, гэта невялікая праблема, але ж трошкі бянтэжуся наконт вады. Там ёсць яшчэ нейкая павялічаная помпа. На яе можа варта паглядзець. Мне падаецца, я ввогуле такое не памятаю. Вось, яна патрабуе... так, 400... яна патрабуе такіх дошак спецыяльных па тыпу вельмі якасных. Мы сабе такое дазволіць не можам, пакуль нам у нас тэхналогіі такой няма. Так, я думаю, мы зробім дзве. Яшчэ дадатковую сюды паставім. Велічэзную таксама. Няхай яны лепей вады п'юць каля сваіх дамоў. Тым, каму будзе зручна, яны будуць каля помпы карыстацца. Тым, каму не, яны будуць ісці каля хаты. Няўжо дошкі скончыліся? Так, у нас скончыліся дошкі, яны яе не пабудуюць. Зразумеў. І дамбу таксама па гэтай жа прычыне яны не дабудуюць, таму што няма. А выхад у нас ёсць. Толькі я не думаю, што ён... не, давайте дужу дачакаем. Блин, у нас ёсць вольна адзін бабёр якраз. Добра. А ці атрымаецца у нас? Энергія. Вось ты. Вось гэтае кола. Тут сюды трэба сцежку яшчэ зрабіць. Як бы тут сцежку так зрабіць-то?
Не, давайте без этого, не, обойдемся. Это спецыяльнае кола, у якое просто бабёр садится і бяжыць у коле, каб вырабляць нам энергію. Гэта вельмі неэфектыўны варыянт. Але калі няма нічога, гэта ўсё ж такі штосьці. Так, навукі у нас дастаткова. Зараз усё больш і больш яе становіцца. Давайте з ежай будзем разбірацца. Ну, не, пачакайце-ка, з ежай у нас усё ў парадку. Што нам яшчэ патрэбна? Вялікая помпа, на якую патрэбна дрэва асабістае, якое робіцца з сасновай смалы, я так разумею, яшчэ. Так. Так, і вось яна. Што не вельмі цудоўна, насамрэч, недалёка не ідэальны варыянт. Можна заняцца дэкарацыямі, што падвысіць настрой. Насамрэч, ёсць такая простая рэч, як дах. Падавалася, што б такога ў даху, а ён дадае эстэтычнасці вельмі шмат. Толькі яе трэба для кожнага варыянта шукаць яшчэ сваю. Ёсць статуя для бабра. Так, вось давайте бабрыную статую. Мне падаецца, гэта аптымальны варыянт. Вы паглядзіце, якая цудоўная статуя. Яна падабаецца ўсім. Я пастаўлю яе вось сюды. Яна адразу будзе падтрымліваць настрой усіх, хто ёсць у гэтым рэгіёне. Вось самы высокі прыярытэт у яе. Статуя самае прыемнае, што толькі можна ўявіць сабе. Пачынаецца новы цыкл, і да нас вяртаецца вада, што вырашае нашу праблему з дошкамі і з шэсцернямі. І таксама няхай будзе працаваць яшчэ адна помпа, бо мы будзем зараз запаўняць велізарныя рэзервуары. Экалагічная бабрыная энергія. Так. Вельмі неэфектыўна. Прасцей ўсё ж такі вадою карыстацца. Няхай вада нам усё і круціць. Чаму гэта не прыбіраецца? Якога хера? Ніхто не збіраецца гэтым заняцца, не? Ва ўсіх так шмат працы? Халера. Вось, пайшлі працаваць колы нашыя. І эфектыўнасць на максімуме. Так, у нас есть будынкі, на якія яны сканцэнтруюцца. Калі ласачка. А, планак. Планкі. Як яны? Дошкі. Дошкі. Асноўная праблема. Огімо зараз працуюць. Робіць шмат дошак. Увесь дзень. З пачатку дня і да канца дня. Да самага заходу сонца. Ён робіць гэтыя дошкі. Херачыць іх. Гэта нас выратуе. Бо дошкі у нас ідуць зараз ва ўсё, што толькі ёсць. У ідэале нам было бы яшчэ, можа, тут наш індустрыяльны комплекс трошки пашырыць. Зрабіць яшчэ адно месца для вырабу дошак. Я толькі не жадаю пазбаўляцца вельмі хутенька ад гэтых раслін, бо яны ж усё ж такі ежа, яе шкада. Давайте ўсё ж такі я тут скажу, каб не садзілі новых. Тое, што ёсць, няхай вырасце ўжо. Што са статуяй? Для статуі патрэбна 10 дошак. Добра. Ага. Я так разумею, усе дошкі ідуць зараз на шэсцерні. Давайте мы прыбярэм шэсцерні зараз і выраб іх. Няхай лепей яны пайдуць на будынкі. Яны там больш патрэбныя. Ёсць статуя. Что подвысить настрой нашим бобрам. Будынка не хапае матэрыялаў. Ну, гэта зноў жа дошкі. У нас усё сутыкаецца зараз дошкамі. А гэтыя праз 3 дні будуць гатовыя. Ну добра, пачакаем.
Я тут дадам яшчэ адзін будынак на выраб дошак. Бо іх зараз недахоп. Альбо не дачакаюся я. Я просто гляджу і такі, 3 дні, потым яшчэ толькі нейкі прагрэс будзе. Так, 15 ўзровень. Добра. Лідо зараз не задавольвае ўсіх, не ўсе могуць гэтым скарыстацца. Статуя насамрэч дае +2. Гэта літаральна памоцы як лідо. Можа нават слабей. Не хапае яшчэ тэрасы, не хапае месца адпачынку. Давайте-ка мы з тэрасай разбярэмся. Зробім яе. На дах мы адпраўляем яшчэ адну. Дзе яно, наша месца адпачынку? Вось яшчэ адна тэраса. Толькі вось пытанне, куды б нам яе так вывесці, каб яны маглі забрацца на яе. Я думаю, я прыбяру гэты фанарны столб зараз. Так же сама, як і месца вось так. Мы дададзім 2 платформы. Вось такім чынам. І у нас будзе шлях яшчэ да яшчэ адной тэрасы. Я дадам лепей гэтае месца вось сюды, і мы дададзім шлях вось так. Новае месца адпачынку. Зараз дошкі павінны пайсці вось у гэтую цыстэрну ўсю. Велізарную. Ёсць велічэзная цыстэрна наша. Давайте скажам, каб яны не трымалі тут нічога, пазбавіліся ад вады і пералілі яе ў велізарную. Бо яны толькі займаюць месца, калі шчыра, вось у такім маленькім варыянце. Ёсць. Усё зараз пайдзе туды, а мы маленькія проста прыбярэм. Ёсць. На іх месца мы пабудуем проста яшчэ адну цыстэрну. Такога ж памеру. Будзе больш карысна. Тут у нас усё яшчэ шлях недабудаваны. Дадаем. Это спрасціць нашим працаўнікам працу. Добрый вечер, Берлінер. Добрый вечер. Мы зараз займаемся калоніяй баброў. У нас пакрыху мы будуем новы праект, новая дамба, якая будзе спыняць перад засухай ваду. Яна амаль скончана. Што гэта, як гэта гуляць? Гэта сімулятор выжывання, у якім мы гуляем за баброў, за калонію баброў. Справа ў тым, што папярэдняя цывілізацыя, якая існавала на гэтым сусвеце, яна знікла. Хутчэй за ўсё за сваіх жа экалагічных праблем, гледзячы на вось гэты бруд, гэтыя руіны і гэтак далей. Можам лічыць, што павінны ў гэтым былі людзі, мы не ведаем, хто быў дагэтуль. Сусвет знаходзіцца ў стане выжывання. Вады не хапае, чыстай вады не хапае. І гэтая вада, якая ёсць, прыходзіць сезонамі. Наша мэта у тым, каб мы выжываем і супрацьстаім засухам, якія час часу надыходзяць. Для гэтага нам трэба назапашваць воду і будаваць розныя канструкцыі дамбы, каб утрымліваць яе. Зараз мы гэтым і займаемся. Вось гэтая дамба амаль пабудавана, яна будзе стрымліваць гэтую ваду. Усё гэта для каруселі, ну так. Амаль. Да каруселі, калі шчыра, давайте паглядзім. Карусель патрабуе. О! Я гэта раней такога не было. Танцавальная заля. Вы паглядзіце. Так, карусель патрабуе 700 навукі і патрабуе 40 метала. Усё астатняе у нас для гэтага есть. Адзінае, што карусель патрабуе да галеры энергіі. Нашыя два будынкі вось гэтыя цалкам разам яны патрабуюць 170 энергіі. А вось гэтая карусель патрабуе 400.
У 2 разы больш, чым нашыя тэхналогіі. То бок, у прынцыпе, мы можам адчыніць яе, але працаваць яна будзе недоўга. Ну, па тыпу, яе будзе не хапаць заўсёды электрычнасці для гэтай каруселі. У прынцыпе, я магу тут месца і заняць для яе спецыяльна дзе-небудзь. Ну, вось тут, напрыклад. Далей прыдумаем нешта, каб яе падтрымліваць працу. Так, яны тут яшчэ прыбіраюць тэрыторыю. Мне трэба дабрацца, я планую яшчэ адну дамбу пабудаваць усё яшчэ вось тут, але яны нешта вельмі павольна займаюцца прыбіраннем тэрыторыі і будаўніцтвам, так што прыйдзецца пачакаць. Танцпляцоўка? Так. Танцавальная заля, мне падаецца, там так было напісана. Так, танцавальная заля. Але ж на яе ўжо патрэбна там вось гэтае дрэва асабістае высокай якасці, якое мне зрабіць пакуль што, ну так, складаненька. Дамба ніжэй прытоку вады у сэнсе. Дамба, галоўная яе мэта будзе стрымаць ваду, проста каб яна ў нас засталася. Пры гэтым гэтая бягучая дамба, яна зараз займаецца вясёлай рэччу. Я магу яе кантраляваць, падняць, напрыклад, поўнасцю і спыніць увогуле прыход вады. Тут, праўда, хваля паднялася, мне падаецца, зараз затаплю. Не, зніжаем. Упс. Знізіў да нуля, няхай уніз плывае ўсё. Зараз затопіць усё паселішча. У нас нават перабой у гэтых самых у працы нашай. Вось, пайшло назад. Не, адна стаіць усё яшчэ. Затрымалі ваду, бачыце, хваля ўсё яшчэ ідзе сюды. Пайшла. За хвалі, оно зараз увогуле круціцца ў іншы... А, не, ўсё, ў правільны бок круціцца. У нас нават чыстая вода пакрыху зацякла да бруднай часткі. Яна цячэ зверху ўніз. Па вось гэтых сходах, па вадаспадах сыходзіць уніз і выцякае яшчэ далей. Калі ты аб гэтым. Бо я не зусім разумею, што ты маеш на ўвазе. Наступны крок. Я возьму вось гэтую дамбу, якая у нас была пачатковая, я яе поўнасцю прыбіраю. Нам яна ўжо не патрэбна. Поўнасцю ось да гэтага моманту, насамрэч. Амаль поўнасцю. Мы дадаем лесвіцу з аднаго і з другога боку і проста пакідаем тут шлях, праз які бабры могуць праплысці. Будзем карыстацца гэтай як асноўным месцам кантроля вады. Калі будзе наступаць засуха, то мы бярэм і выключаем, падымаем поўнасцю дамбу. Каб ўзровень вады не падымаўся вышэй дамбы, трэба зліваць ваду з такой жа хуткасцю. Так, у той дамбы, якая была тут, яна не поўнасцю закрывала праход, яна закрывала яго на, ну, па тыпу 3/4, вось тут зверху яна пралівалася. Гэтая дамба, яна у яе зараз ўзровень 0, то бок яна вылівае ўсё. Але ж мы можам трошки прытрымаць частку вады, поток будзе такі ж, але частка вады затрымаецца, то бок узровень будзе вышэй. Можна нават поўнасцю закрыць. Зноў жа я зараз трагедыю ствару. Давайте адчынім назад. Так, займаемся далей сваёй эканомікай. У нас не хапае яшчэ месца, дзе хаваць вады, дадатковай цыстэрны. І у нас яшчэ ёсць дзве платформы. Я думаю, адразу іх паставіць зараз высокі прыоритет. Няхай яны іх будуюць. Бо гэта дае доступ ім да яшчэ адной тэрасы, на якой яны змогуць адпачыць. Оп, вода разліваецца. Зноў гэта вось мае танцы з дамбай гэтай. Можа, гэта дрэнная ідэя ўвогуле зараз з ёй. Можа, я аб гэтым пашкадую.
Так. Наконт прыярытэтаў можа ўсё яшчэ варта узяць тут і дзе яно там было. А ёсць інструмент прыярытэтаў? І так ёсць. Вось вас у самы высокі прыярытэт, бо я вас ужо занадта доўга чакаю. Бо мне для наступнага праекта патрэбна. О, яно занадта далёка, вось у чым справа. Вось таму яны і нічога не робяць. Давайте сюды шлях дабудуем. Я планую. Так, гэта план. Я збіраюся забрацца вось сюды, на вадаспад, вось праз гэты шлях, і пабудаваць ту дамбу, якая будзе займацца якраз такі гэтым. Гэта будзе трохпавярховая дамба, то бок яна будзе значна вышэй. І з ёй я змагу кантраляваць яшчэ утрымліваць ваду вось тут, у гэтай частцы, без неабходнасці, ну, як бы трымаць усё на вялікай тэрыторыі. Вось. Яна будзе ўтрымліваць гэтую ваду, і калі патрэбна, я яе буду пакрыху прыспускаць, каб аддаваць частку вады. У гэтым ідэя. Добра, яны расчысцілі тое, што мне патрэбна. Будуем лесвіцу, яшчэ лесвіцу. Забіраемся на самы верх з гэтай лесвіцай сваёй. Вось так і вось так. І вось тут зрабілі. Я спадзяюся, гэта будзе не вельмі далёка ад цэнтра майго. Гэта на самай мяжы будзе. Так. Магу я трохпавярховую патрабуе 200 навукі. Гэта ў мяне ёсць. Вось так робім. Мне падаецца, мы не... Атрымаецца. Не, якраз ідэальна. Гэта у нас будзе проста месца, з якога яны могуць будаваць, бо трэба будзе спусціцца ўніз, тады вось гэта ўсё складанасці. Але сама дамба будзе вось тут. Вось такая. Трохпавярховая. Ёсць. Яны гэтым займуцца як змогуць. У нас не настолькі шмат рэсурсаў. Не, рэсурсаў хапае. У нас зараз вольных баброў не то. Скажам так, прагрэс, я здаў занадта шмат праектаў адразу. Ім бы з гэтым справіцца тое, што яна здавала. Наша лідо ўсё яшчэ карыстаецца папулярнасцю. Бабры адпачываюць. Так, тут у нас... я не адзначыў яго для збора вады. Мая памылка. Гэта адразу таксама адзначу, каб не забыцца потым. Непаслядоўныя тры дамбы, а паралельна. Што ты маеш на ўвазе пад паслядоўнымі і паралельным? Паслядоўныя я маю на... Ну, паслядоўныя гэта па тыпу адзін слой, другі слой, трэці слой. Гэта паслядоўныя, як я разумею. А паралельныя... не разумею, пра што гаворка. Так, ёсць вось тут. Дошкі, выраб дошак усё яшчэ нізкі, недастатковы. Чаму? Таму што проста недастаткова. Нам трэба яшчэ адзін будынак для вырабу дошак. Дошкі, калі ласка. Вось так. Я зраблю сабе яшчэ адно месца сховішча для дошак. Невялічкае. Вось ты. Калі ласка... не тое. Не той будынак. Вось гэты будынак. Дошкі. Дзякуй. Што ў нас па энергіі? Па энергіі можа варта зараз уходзіць, вось калі гаварыць ужо пра карусель. На карусель у нас яшчэ далёка. Так, нам можна зрабіць яшчэ паветраныя... я забыўся, у мяне ж быў план. Тут трошкі пагуляцца з дынамітам.
Але ж я думаю, гэта я ўжо пакіну на наступны раз, калі мы будзем гуляць у Тімберборн. Зараз я ўжо буду пакрыху, я гляджу на гадзіннік, трэба ўжо скончваць на сёння. Давайте паглядзім, хто у нас чым займаецца. Мне трэба захаванне, насамрэч, каб я не забыўся зараз. Новы Старахацк у нас ёсць, захавалі. Глядзім, чым у нас хто займаецца. Я бачу зараз. А нікога я не бачу. Што такое? Як так? Што здарылася? Давайте яшчэ на ютубе зазірну на усялякі выпадак. Бачу, што Малаток сёння збіраецца гуляць у доту. І больш нікога не бачу, насамрэч. На жаль, на жаль. Добра тады. Я ў любым выніку буду скончваць. Так, праз 10 хвілін Малаток з дотай будзе. Вось, тады, калі вам цікава паглядзець, як Малаток гуляе ў доту і паглядзім, як будзе атрымлівацца. Вось. А я буду ўжо скончваць, бо пара ісці. Жадаю вам добрага вечара. Я буду ўжо прыпыняць стрым. Бывайце. Вельмі культурна гуляе. Добра, паверу. На жаль, сёння правяраць ужо не буду. Добрага вам вечара. Добранач.